Добрый вечер. Сёння трошки з затрымкай, хвілінак на 20. Бо чамусьці ОБС сёння вырашыў новую рэч выкінуць. Ніколі такога не было. Зараз я спец лідараў трошки перасуну. ОБС вырашыў, што прэв'юшка мне не патрэбна у гульне, увогуле. Давайте, можа, я ніжэй, каб вам мап была бачна. Давайте так. Бо там усё роўна спіс квестаў і не вельмі выкарыстоўваемыя прадметы ёсць. Так, і пакінем. Вось. Сёння у OBS ёсць прэв'юшка свая, якая паказвае стрым і як на ім справы ідуць. Гэта дапамагае трошки, таму што можна сказаць, ці нармальна ў мяне ўсё, і плюс я магу потым я пераправяраю на твічы, то бок я гляджу і туды, перад стартам стрыма, што ўсё ў парадку. І вось гэтая прэв'юшка OBS чамусьці вырашыла завіснуць, то бок я не ведаў, калі я пачну стрым, ці будзе перадавацца нармальна відарыс. А вось, ну як вызначылася, ну я не ведаю, як насамрэч яно было, але я вырашыў гэтую праблему, усё ж такі. Але ж 20 хвілін дадатковых яшчэ на падрыхтоўку спатрэбілася. Так, гэты персанаж усё той жа. Мы яго пакінулі, можа не ў гэтым месцы, але гэта літаральна я пераехаў у іншую сталіцу, і я нічога за яго не рабіў без вас. Так што гэта поўнасцю працяг, як і было на тым жа самым моманце, дзе я і быў. Зараз з-за таго, што прайшло, можа, больш за тыдзень, я зараз хуценька паспрабую згадаць, на чым мы скончылі. У нас ёсць квесты на элітак, у нас ёсць квест на тое, каб пераехаць у іншы горад. Пытанне, ці варта мне зараз ехаць увогуле далей. Там ёсць одно паселішча вось тут. Але яно далёка і сярод вельмі небяспечных зонаў, праз які мне прыйдзецца прабегчы, каб дабрацца туды. Я які ўзровень? 22. Зразумеў. Падарожжа да Хілсбрада. Гэта вось квест на 20 ўзровень. Так. Гобліны, арахнафобія, цыкл перараджэння. Мануал самафланжа, які хутчэй за ўсё мы ўвогуле збіраць не будзем. Я не ўпэўнены. Ёсць квест у нас на нізкі ўзроўні, які мы можам паехаць зрабіць, але яны раскіданы ўсе паўсюль. Я, ў прынцыпе, хуткі даволі. Я прапаную наступнае. Давайте паспрабуем дабрацца да горада. Будем вельмі экстрэмальна асцярожнымі. Да гарадка, пра які я гаварыў. Мы возьмем там палёты, паглядзім, ацэнім, наколькі там моцныя ворагі яшчэ, і вырашым, будзем ли мы там заставацца, альбо неяк па-іншаму будзем. Вітаю. Рэклама. Рэклама яна такая. Як здароўечка, стала лепей. Ужо, яно нешта вельмі разбалелася галава, і быццам бы, ведаеце, перад тым, як захварэць моцна, такое становішча. Зараз лепей, бо я адпачываў. Так што нешта, цалкам, мне падаецца, лепей. Але на выбар вырашыў, што ўсё ж такі не трэба, хоць стал лепей, не трэба рызыкаваць, бо, неяк расслабляцца ўсё ж такі патрэбна. Таму я браў Вов сёння, бо яго, калі шчыра, стрыміць прасцей, бо мне не патрэбна у асноўным задумвацца над тым, што я раблю. OBS, ён дзіўны. Я не ведаю, я ўпершыню такое пабачыў, прэв'юшка ў OBS зламалася ўвогуле. Я не мог сказаць пры запуске стрыма. У выніку у OBS ёсць такая прэв'юшка, якая паказвае, як будзе выглядаць стрым, калі яго запусціць. Ён дазваляе яшчэ бачыць, дзе будуць знаходзіцца ўсе элементы стрыма. Пасля таго, як я яго запушчу. Яно вельмі важна, ён дапамагае зразумець, як гэта ўсё будзе выглядаць. Давайте-ка я адзін аддону паключу. Войсовер. Вось. І вось гэтая прэв'юшка зламалася. Я не быў упэўнены, што пры запуске будзе ўсё ў парадку. Я ў выніку калупаўся з ёй, знайшоў, як вырашыць. Гэта звязана з фішкай NVIDIA. Я не ведаю, чаму толькі сёння гэта пачалося. Мне няма ніякага тлумачэння. Але ёсць NVIDIA G-Sync, які паскарэнне паміж маніторам і уводам вашым у гульне. А яно чамусьці вось і перашкаджала гэтай прэв'юшкі, я не ведаю.
Можна расслабляцца, ўсё ў парадку будзе. Мы не памрэм. Сёння ў нас план. Ну, зараз на бліжэйшыя хвілінак 15-20 мы прабяжымся да новага месца. У гэтыя горы... Не горы Альтара, як яны называюцца? Хілсбрад Фудхілс. Пагоркі Хілсбрада. Вось, гэта даволі далёкі шлях праз даволі небяспечную тэрыторыю для майго ўзроўня, так што наша задача проста прабегчыся туды, адчыніць тэрыторыю і упэўніцца, што ўсё ў парадку. І мне падаецца нейкае аднаўленне, альбо драйвера аднавіліся, альбо аднавілася вінда, альбо аднавіўся OBS і нешта зламалася ў выніку. Я адключыў зараз гэты G-Sync, і ну, я пераключыў яго ў іншы рэжым, і з ім таксама працуе. Ну і адключаны ён таксама працуе. Чаму там такія плямы? Усе чырвоныя плямы гэта месца, дзе людзі загінаюць у вялікай колькасці. І я збіраюся якраз такі, вось тут будзе дарога ісці. Нам трэба па гэтай дарозе выйсці да вось прыкладна вось так мы выйдзем да нашага месца, куды мы накіроўваемся. Ёсць верагоднасць памерці, высокая верагоднасць. Ось, наконт рэкламы, рэклама, на жаль, у мяне, я не магу вось гэтую рэкламу на прыроле, я адключыў усю магчымую рэкламу. І я не магу адключыць вось гэтую рэкламу на прыроле. Адзіны спосаб, як адключыць рэкламу, ну, прырол рэклама, гэта калі вы толькі далучаецеся да стрыма, можа паказацца вам з некаторай верагоднасцю рэклама. І гэтую рэкламу адключыць немагчыма. Адзіны спосаб, як ад яе пазбавіцца, я павінен у гадзіну паказаць вам 3 хвіліны рэкламы. Толькі тады прыролы гэтыя адключаюцца. Яны аўтаматычна адключаюцца. А ніяк па-іншаму я не магу пазбавіцца ад гэтай рэкламы. Twitch грошы зарабляе. Так, я насамрэч таксама атрымліваю за гэтыя прыролы рэкламы, але ну, я настолькі гэта настолькі несур'ёзна, што я бы ўвогуле адключыў усю рэкламу. Увогуле ўсю. Таму што аб гэтым, ну, жарт. Гэта проста жарт. Там за, можа, 2 стрымы набярэцца на 1 цент. Так што это я бы просто лепей зрабіў бы для вас, каб вам было зручней глядзець без гэтых затрымак. Але альтэрнатыва зноў жа, гэта 3 хвіліны тады кожную гадзіну вам паказваць. 3 хвіліны рэкламы на гадзіну. Я не ведаю, як гэта зрабіць, каб не збіваць рытмы стрымоў, увогуле не уяўляю. У мяне так, літаральна так. Я ўжо, можа, скардзіўся на тое. Я не ведаў, пра што скардзяцца стрымеры, калі гавораць, што на Твічы складана зарабляць. Вось, пакуль сам сабе не падключыў, не пабачыў лічбы. Вось, і я потым пайшоў гугліць, як гэта ўвогуле сістэма працуе. Нават падпіскі, яны даволі жорстка, яны амаль, ну, яны прыносяць зусім не тое, што можа падавацца. Мне гледачу падавалася, вось падпіска $5, так? Я даю $5 стрымеру. Насамрэч не. Я ўжо скардзіўся пэўны час таму. На Goblins 2 адправляецца 10 000, дзякую вялікі. Карацей, вось гэтыя $5, якія ідуць за падпіску, насамрэч стрымеру уходзіць нават не, ну, я Twitch забірае сваю частку, але, каб вы разумелі, стрымер з гэтых $5, хутчэй за ўсё, атрымае прыкладна ад 30 центаў да, можа быць, 60. Калі чалавек, які падпісваўся адкуль-небудзь яшчэ з Брытаніі, то можа быць нават $1,5 зарабіць. Вось, далёка не 5. Ну, яно так працуе. Якая ідэя, карацей? Twitch афіцыйна забірае палову. То бок, гэта афіцыйна. З $5. О, блин, я так жадаў паставіць сабе аддон, які дазваляў бы мне маляваць літаральна, пакуль я вось так вось бегаю, напрыклад, маляваць вам нешта расказваць. Ось. Карацей, вось ёсць $5, так? $2,5 з гэтага Twitch забірае сабе.
Яны просто гавораць $2,5, ну палова наша. І ўсё добра. Давайте гэты квест заберем. 2,5 даляра яны сабе забіраюць. Але з гэтых $2,5 яны яшчэ ёсць розныя вычаты за падаткі, за нейкія пераводы і ўнутраныя твічоўскія штукі. Твіч не тлумачыць, што з гэтага $2,5 куды ідзе. Яны стрымерам не тлумачаць, і гэта вельмі залежыць ад рэгіёна. Афіцыйна нідзе інфармацыя ніякай няма. Твіч просто гаворыць: мы дзесьці там на фоне трацім яшчэ гэтыя грошы, каб вам перавесці. Частка з гэтага ўйдзе на тое, каб яна трапіла вам у рукі. І ў выніку, ну, дзесьці прыкладна, ну, тое, што ў мяне, я там глядзеў, гэта з некаторых рэгіёнаў будзе 10 центаў, напрыклад, з $5. То бок вось такі прыкладны расклад. Так што я раней думаў, што стрымер атрымлівае, ну чамусьці наіўна так думаў, што ну большую частку стрымеру ўсё роўна атрымлівае. Не-не-не, стрымер амаль нічога, ну, яны... Калі вы можете уявіць сабе, у гэтага чалавека там 1000 падпісак, гэта значыць, што ён атрымлівае $5000. Не. Ён можа быць менш за 1000 атрымлівае. Можа быць, залежыць ад таго, дзе які рэгіён. Вось, таму шмат якія стрымеры спрабуюць адпраўляць сваіх гледачоў на розныя патрыёны, на лепей на нейкія зборы, то бок, ну, куды-небудзь, але не праз Twitch, тыя, хто жадаюць, ну, зарабляць на гэтым. Вось, таму што гэта, ну, гэта гіганцкая адсотак, просто ты адаеш у нікуды. На банары Ганы адпраўляецца 100. Вітаю, Рведак. Усе думалі, што стрымеры зарабляюць. Не, большасць стрымераў ні халяра не зарабляе. І я не думаю, што яны зарабляюць канкрэтна на стрымах. Маё меркаванне. Ось, я думаю, неяк па-рознаму людзі свае фінансавыя схемы будуюць, але стрымы не асноўная частка гэтага, хутчэй за ўсё. Уніку зарабляе толькі Twitch. Так. Пры гэтым Twitch не тое, каб... Гэта самая папулярная платформа, я не ведаю, мне даволі зручна на яго стрыміць, неяк утульненька, ведаеце? Я нават не вельмі жадаю падключаць YouTube. Не ведаю, у меня няма тлумачэння, але я ў асноўным стрымы раблю, каб, ну, з вамі патусіць. Ось, мы гуляем і нешта, абмяркоўваем. Круто. Весела бавіцца час, мне падабаецца. Так, ось тут у асноўным людзей загінаюць, яны спрабуюць на 20-м узроўні прыехаць, дабрацца да горада. Давайте з гандляром гэтым паговорым. Яны спрабуюць дабрацца да гэтага горада, тут па дарозе монстры там 23-го ўзроўня і вельмі хуткія, напрыклад. Так людзі не дабіраюцца да яго ніяк. У прынцыпе, ворагі 20-го, 22-го, 23-го ўзроўня. Калі мы будзем асцярожны, мы тут можам і працягваць далей мацавацца. Тут квестаў у нас да халеры ёсць. Тут цэлыя наборы гэтых ланцужкоў, але таксама рызыкі. Я яшчэ не ўпэўнены, што я жадаю гэта рабіць. Так, новых квестаў пакуль не будзем браць, проста дадзім тое, што ёсць. Угу. Ну, гэта класік, таму тут 60-й ўзровень, гэта максімальны, а для задавальнення тут PvP адключаны. То бок, ну, не атрымаецца, ну, там складана будзе забіць. Вось. Ну, тут на гэтым сервере, на афіцыйным сервере, усе ў хардкор рэжымы, то бок усе гульцы, якія навокал ёсць, яны ўсе ў тым жа самым становішчы. Калі хтосьці, ну, калі ты паміраеш, адна смерць на персонажа. Ось. Это было бы жорстка, калі бы тут былі паўсюль, тут яшчэ было бы і PvP. Тады бы, ну, ніякай праблемы, ты падмацаваўся, там, да 60-га прабегаеш у лакацыю, прабіраешся да нізкіх узроўняў, вычышчаеш цэлую лакацыю персонажаў, і хутчэй за ўсё людзі дропнуць. Усе гэтыя людзі больш не будуць гуляць, таму што, ну,
Гэта несправядліва, гэта не тое, ну гэта у гэтым няма сэнсу і няма магчымасці адыграцца ніяк, то бок просто няма, яна адсутнічае механічна. Ось. Так, ідэя наконт таго, каб набрацца тут квестаў, пачаць іх рабіць, яна не самая благая, але ў той жа момант мне не падабаецца, што ўсе квесты майго ўзроўня. З іншага боку, мы тут адчынім зараз палётніка. Таму давайте, можа, ўсё ж такі пойдзем у лакацыі, якія нам трошкі больш бяспечныя. Вось, шлях мы адчынілі. У мяне ёсць камень у Агрымар, таму мы ляцім, перасоўваемся ў Агрымар, і там яшчэ адну лакацыю чысцім. Там квесты на 19-20 яшчэ засталіся. Ну, рэпутацыя у хардкоры, рэпутацыя карысна ў асноўным тым, калі што Новы год пачаўся. Ну, на раство. Усе рыхтуюцца там тут упрыгожванне ў сталіцах з'явіліся. Дык вось, у асноўным народ рэпутацыю бярэ, ну, калі не дзеля спецыяльнага нейкага прадмету, то хаця бы дзеля таго, каб знізіць кошты. Эканоміка тут трошкі іншая, яна ў класіке, ну, у класіке яна сама па сабе павольней, дык яшчэ і ў хардкоры яна больш цікавая сама па сабе эканоміка становіцца, таму што рэдкія прадметы каштуюць, ну, рэальна да халеры. І таму што калі нават адзін такі выбіты, чалавек загінае, і ён ужо не можа яго вярнуць. Іх не апынаецца рынак вось гэтых прадметаў, якія проста нікому не патрэбны. Вось, і нізкія прадметы з-за гэтага, і з-за таго, што шмат людзей на нізкіх узроўнях, гэтыя прадметы на нізкіх узроўнях каштуюць мала таксама. Вось, вельмі такая больш здаровая эканоміка, што ли, атрымліваецца. То бок, тое, што рэдкае і крутое, каштуе шмат, тое, што таннае і ў вялікай колькасці, яно не шмат каштуе. Так, добра, давайте-ка мы так, праляцімся туды, куды я жадаў. Я тут квесты поробім. Вітаю, вітаю, Нердурэм. На герой мяча і магії 4 адпраўляецца 500. Я так чалавекам гуляў і слоніка сабе рабіў у якасці маунта. Так, слонік даволі доўга, ну, на рэпутацыю набраць. І каб ён не каштаваў, як, блін, крыло ад самалёта. Так, я пераблытаў? Не пераблытаў. Ну, ўжо ў класіке не тое, каб... Ну, ёсць некаторыя рэчы за рэпутацыю, але грында рэпутацыі тут не тое, каб шмат. Канкрэтна ў класікі. Так, у Stone Talon заплаціць больш? У мяне не тое, каб шмат грошай. Давайте праляцім бліжэй, і я проста прабягуся там. Там не так далёка бегчы. Сэканомлю сабе 1,5 срэбра. План такі, мы у горы каменнага кіпцюра пойдзем. Яны трошкі ў бок. Тут ёсць два квеста. Адзін у асноўным, які мяне цікавіць, вось гэты. І каля яго можна яшчэ два набрацца. Тут шмат людзей загінула ў гэтым месцы. Можа, мы тут не будзем гэтую частку рабіць, але зробім як мінімум вось гэта. І можа, калі знойдзем паці на квест арахнафобія. Там велізарную павучыху патрэбна забіць. Што цікава, для мяне ёсць нешта карыснае з таго квеста, бо для чарадзея, напрыклад, гэты квест вельмі карысны вось для гэтай палкі. Ну, для мяне не вельмі. Неблагі, але я лепей са шчытом буду бегаць. Бяспечней. Колькі яна хоць каштуе, гэтая палка? Можа прадаць яе? Да вендара 19 срэбраных будзе каштаваць. Варта зрабіць, таму што па грошах у нас сумненька. В асноўным мы грошы зараз адпраўляем на банкаўскага персонажа, як толькі яны з'яўляюцца хоць якія, таму што калі гэты персонаж памрэ, хацелася б як-небудзь хаця бы сабе нешта пакінуць на спадчыну наступнага персонажа.
Кастэль, што ў пачатковай лакацыі нельга забіць. Так, гэта, ну, ён не ведаю, у актуальным вове ўвогуле ёсць, бо гэта у актуальным вове ўвогуле ў любы момант можна PvP адключаць. Акрамя, я не ведаю, PvP сервера ўсё яшчэ існуюць у вове альбо не. Бо на амаль паўсюль можна проста пераключацца паміж рэжымамі. PvP не PvP. Самыя жорсткія месцы, пра які ты гаворыш, так, гэта тое, які я не вельмі ждаю саванца ў любым выпадку. Гэта вось Stranglethorn. Я не памятаю, як яе пераклалі. Даліна, карацей, з піратамі і джунглі такія. Ось туды. Я не вельмі туды жадаю. Я памятаю, як я на сваіх першых персонажах колькі разоў я там загінуў. За PvP-шераў гэтых. Просто жесть. Там цэлыя просто горы трупаў валяліся. Траўмавалі мяне даволі. Нахрен іх. Не пайду туды. Там гобліны ёсць, так. У мяне ёсць адзін квест тут у гэтай лакацыі. Я думаю, мы яго зараз можам пацягнуць. Нам трэба лідара кентаўраў забіць. Ён на 19 ўзровень ужо квест. Праблема ў тым, што гэта лідар кентаўраў у асяроддзі іншых кентаўраў. Мы можам яго зараз зрабіць, тым больш, што ён недалёка. Давайте туды адыдзем. І тут квест яшчэ на 20-е. Ну так, у прынцыпе, калі паглядзець, у нас так-то нармальны набор квестаў ёсць. Мы можам толькі бегаць шмат паміж імі. Яны раскіданыя па тэрыторыі, у нас няма такога, што можам забегчы і адразу шмат іх нарабіць. Зараз з гэтым лідарам разбярэмся тады. І я планую вярнуцца на свой шлях, куды я бег. Я бег тут там гоблінцаў біць. Так, тут павінен быць патруль з лідарам кентаўраў. Трэба яго толькі знайсці. Ён абыходзіць увесь гэты аазіс, таму яго лёгка прапусціць. Некаторыя кентаўры тут увогуле для нас ужо смешнага ўзроўня 14-го, вось 13-го. Нічога гэткага. Паехаў на другі канец города, каб паперу зрабіць. Так. Аналагічна. Вельмі рэалістычная гульня. Падобна на праўду. Не бачу пакуль патрульных. Это ўсё звычайныя кентаўры, якія нам ужо увогуле не аб чым. Усё звычайнае. Ось толькі чарапаха адная. Хоць зялёненькая нам. Хоць які досвід даст. Зноў не аб чым. Ён можа быць яшчэ і мёртвы, вось у чым штука. Бо я зараз бегаю, але пакуль яго няма. Так, я зараз не бачу там. Калі ён мёртвы, то я проста па колу зараз прабягуся і не сустрэну яго. Так. Мой знаёмы досвід у польскай бюракратыі. Ну, у прынцыпе, не толькі польскай. У прынцыпе. Маё знаёмства з бюракратыяй. Пакатайся па горадзе. Не, я вось не ведаю, у Польшчы, можа, я менш за гэтым стыкаўся, бо неяк не настолькі шмат рабіў дакументаў. О, патруль, вось ён. Але, што цікава, гэта патруль без свайго лідара. То бок лідар дзесьці яшчэ. А дзе тады лідар? Цікава, як тады будзе працаваць? Нехта забіў лідара, але... Вось ён мёртвы лідар ляжыць. Нехта забіў лідара, але не крануў яго партыю, з якой ён падарожнічае. І ў выніку атрымліваецца, што лідар-то мёртвы? Ну окей, стаім тады, чакаем тут. Давайте з'ядзім, што ли, у нас тут ежа ёсць, якая нам бафа дае.
што здарылася з гульнёй пра вампіраў, яна будзе. Я трошкі прыхварэў, і учора стрыма не было. Сёння нешта праблемы былі з OBS, таму гэта часова. Я звычайна не гуляю толькі адную гульню. Я раблю тое, што я асноўнае праходжу, я раблю асноўную колькасць, то бок 3 дні ў тыдню я раблю па гэтай гульне. А яшчэ ёсць пятнічны стрым, і адзін нейкі стрым я звычайна ўпіхваю нешта паглядзець, напрыклад. У мяне ёсць яшчэ што, напрыклад, вам запусціць прыглядзець, акрамя WoW. Але WoW гэта такі мой варыянт, калі я стомлены. Вось. Таму ідэальна, вось, якраз пакуль не поўнасцю ачуняў, ідэальны варыянт. Я пра лідара не дагаварыў. Цікава, што з ім здарыцца. Ён здарыцца вось тут з'явіцца мне. Там, дзе яго рэс, мне падаецца, ён тут з'яўляецца. Альбо... Ой, не тое. Я трошкі за іншых персонажаў яшчэ гуляю паралельна. І зараз пытанне. Так вось. Я звычайна... дзе ён з'явіцца? Ён з'явіцца са сваім атрадам, вось гэтым, які патрулюе тэрыторыю, альбо вось тут. Вось у гэтым маё галоўнае пытанне. Я так разумею, што ён са сваім атрадам там дзесьці з'явіўся, а не тут. Вофа бы было? Мне падабаецца. Мне вельмі падабаецца працэс, у асабістасці класічны. Не спяшаешся нікуды. Дае магчымасць. Гэта такі, ведаеце, адпачынак, калі ты не проста сядзіш і нічога не робіш. Ты быццам бы нешта робіш, прагрэс нейкі ёсць. Хардкор дык увогуле ты змагаешся за сваё жыццё, падавалася бы так. Але ў той жа момант гэта ў асноўным пра прыняцце добрых рашэнняў стратэгічных. У вас часцей забівае не вашая памылка у нейкі пэўна мікрапамылкі, ведаеце, шмат якія гульні толькі аб гэтым, то бок калі вы ў пэўны момант дапусцілі сваю памылку, вы за гэта атрымалі сабе негатыўны результат. У хардкоры часцей вы атрымліваеце негатыўны результат, але вы пра гэта даведаецеся толькі праз 2 гадзіны. Вось. Гэта значна больш складана ацэньваць, ацаніць свае памылкі ў такім выпадку. Ось. Прыбілі і адвялі ў бок. Так. Мне цікава, дзе патрульная зараз. Бо патрульных таксама не бачна. Я абышоў зараз колам. Там, дзе ён павінен патруляваць. Але нікога не бачна. Можа быць такая яшчэ. Такі варыянт ёсць. А гэта не ён там? Не, гэта не ён. Ёсць такі варыянт, што як толькі ён з'яўляецца, навокал яго з'яўляецца яго патруль. То бок перасоўваецца ўвесь патруль на новае месца. Так адцягваць, так, я бы так і планаваў, але я думаю, зараз я вытрымаю нават атаку проста на ўсіх іх. Я яго не бачу. Дзе ён? Я не бачу ні патруля, ні самого гэтага лідара. Таму, сядзім чакаем. Павінен тут увогуле з'яўляцца. Гэта я расказваў вам трошкі гісторыю, гэтай лакацыі, скажем так. У гэтай лакацыі ёсць вялікая сетка пячор пад зямлёю, і у нас цэлая ланцуг квестаў пра тое, каб даследаваць, за чаго з'яўляюцца праблемы на паверхні. Як вызначаецца, яны вядуць усю гэтую сетку пячор, і уваход у гэтую сетку пячор вось тут знаходзіцца. Это падзямелле, і там не вельмі бяспечна для мяне, тым больш што без паці. Можна данжык пайсці рабіць. Летаюць смок. Тоўстыя пальмы ці доўгія ананасы? Што больш гэта доўгія ананасы. Гэта 100% доўгія ананасы. Кобальды? Не. Там у падзямеллі, я не памятаю дакладна, але нешта там з пачварамі зямнымі. Там і элементалі трошкі з глузду з'ехалі, і там, не памятаю, каб мне было што адчыніць, каб паглядзець, я нават боса ўжо не памятаю у том данжы. Ось, але ў асноўным вы вошкаецеся па пячорах і увогуле спрабуйце нешта з раслінкамі разабрацца.
ці маюць яны артызіянскія крынічкі. Рэзультаты гэтых пячор можна вось перад намі пабачыць. Гэтая вада ў оазісах, яна бярэцца з гэтых пячор, з гэтай сеткі. З-за таго, што гэтыя пячоры былі атручаны нечым, там, не памятаю, калі шчыра, канкрэтна ў чым праблема. Уся вода ў оазісах стала, як бы, ну, атручанай, не атручанай, а, скажем так, іншай. З-за чаго па краху ляснуліся ўсе пачваркі навокал. А вось і наш лідар гэта. Так. Мы бярэм, ставім адзін з татэмаў, які прываблівае іншых ворагаў. Лідара мы перамагаем. Забіраем яго галаву і валім адсюль. Ператураемся ў воўка. Пабеглі. Няхай робяць, што жадаюць. Лёгка. Разабраліся з гэтым лідарам, можна аднесці квест тут пабліжу таксама. Ну там Кітсенвілл, вітаю. Падказваць будзе трау? Ну, можна ў яго спытаць. А пра што адказваць-то будзе? За тое, што пячоры прарвало? Не, гэта ж не ён адказны за гэтай пячоры. Не ён іх будаваў, яны самі з'явіліся. Міністр прыродных справ, вось. Нам такога не хапае. Так. Даем Кентаура. Ёсць квест на контратаку. Але на гэтым квесце столькі людзей палягло, што нахрен яго не будзем кранаць. Упусціце мяне адсюль. Нават пярсцёнак атрымалі. Так, дайце-ка я, можа, замяню нейкія. Ёсць пярсцёнак на достаміну. Ну у нас ёсць такія неблагія. Блин. Вось гэтая. Так. Трошки лепей па статам будзе. А то мы там двух блялі. Дворфы нешта нахімічылі. Наколькі не памятаю, не. Але я не магу узгадаць. Я просто не памятаю. Так, паляўніцтва на яйкі. Гэта мы рабіць не будзем. Ну, як мінімум зараз, потым возьмем. Так, гэты квест таксама ўсе ў падзямеллі вядуць. Варыянт такі, ідзем у наступную тэрыторыю. Выконваем там толькі адзін квест. Вось гэты, пра гоблінаў. Па дароге, можа, вось гэты 21 яшчэ зробім. Гоблины, але маленькие. Ну, там гномы есть. Микродворфы. Я думаю, вось гэты гоблінаў мы зробім. І тут яшчэ у нас... не, там занадта складаныя будуць. Там быў нейкі яшчэ. Так? Блин, не, такое сабе. Рабіць арахнафобію. Арахнафобію я буду рабіць толькі калі у нас будзе, ну, пару чалавек, там 2-3 чалавекі пажадаюць забіць гэтую літку. Жэрці гэтаму воўку трэба менш. Уж на сваё поле гравітацыі мае. Навокал яго нейкая зорка круціцца. Так, ты паглядзі, яшчэ мы яшчэ і празрыстыя. Не, ну, не празрыстасць мы атрымалі толькі за тое, што у нас мы наадварот. Мы важым няшмат. Это мы круцімся навокал гэтай зоркі. Гэта, як это... Не а зорка цэнтрычная сістэма шаманаў. Разумееце? Тут галоўнае пытанне, ці шаман круціцца навокал зоркі, альбо зорка круціцца навокал шамана.
Я думаю, я не пам'ятаю, але мені подається, ми тут заўсёды могли зрэзаць шлях трошки. Скарот був. Ну, як скарот. Падаєш просто. Оп. Ну, прийшов. Який узровень 716. Дадуть ради у троїх нормально. Не треба допомога. Зараз на них нападуть. Можна поглядіти. Я покуль гарбатки поп'ю. Ось напали. У троїх увогулі без проблем. Я думав нешта, што шлях тут будзе карацей. Тут довольно... Насамрэч нормально так прабегчы патрэбна. Ідзем на тэрыторыю павукоў, мы там ужо былі, мы толькі элітку не рабілі. Я паспрабую знайсці кагосьці, хто будзе жадаць таксама павучка заваліць. Я могу мапу ось так зрабіць. Я ж не могу яе перасоўваць. Мне падавалася, быў нейкі шлях, як яе адчыніць так, каб яна не закрывала мне ўсё. Так, не памятаю. Была кнопка нейкая спецыяльная. Зручненькая. Ну і ладно, хаця бы так. Мінімапа. Ну, быў яшчэ варыянт вось такой. Я не памятаю, на што адчыняць. Камбінацыя клавіш нейкая. Вось, яна тады адчыняецца, і проста паўпразрыстая такая, яе можна яшчэ перасоўваць. Не міні-мапа, як справа зверху, а вось канкрэтна такая вось. Вось па тыпу такой, толькі яшчэ менш. Яна можа быць зручнай. На мапе недзе, ну ладно. Мне падавалася просто камбінацыя клавіш. Я не памятаю. Ну, давайте уже не на тэрыторыі павукоў вызначаць гэта. Тым больш, што мы прыбеглі куды жадалі. Есть нешта сумнае ў той момант, калі ты не заясняешся са сваёй гульнявой паставай настолькі, што дзеля нейкіх дробязей робіш ёй пашкоду. Удакладні, калі ласка, прыклад. Просто ў гэтага таксама ёсць некалькі слаёў, скажем так. Калі доўга гуляеш у пэўную гульню, то ўжо шукаеш, як зрабіць гэту гульню проста больш зручнай для сябе. Пры гэтым ты ўсё роўна можаш атрымліваць асалоду для яе. Так. Гэта па мне была атака, але здаравенную павучыху я не бачу, вось яна мёртвая ляжыць. Гэта элітка 21-го ўзроўня, я не ўпэўнены, што я пацягну яе. Вось там ёсць чалавек, які жадае. Давайте пошукаем. Мне кинули группу.
І людзі яшчэ ідуць сюды. Добра, якія яны ўзроўні? 21, 22, ну мы лёгка зробім. Так, ты з гары скочыў і ногі паабламваў, каб прайсці на цянькі. Так, так. Гэта ў пэўны момант, ну, скажем так, калі ты у першыя 10 разоў я бы зарабіў, ну, па-чалавечы, скажем так. А з пэўнага ўжо моманта ты нават не ўспрымаеш, ну, ты скажем так, ты не ожидаеш адыгрываць персонажа ў гульне. Ну, альбо, ну, просто я ведаеш ужо настолькі, што табе гэта не вельмі хочацца, таму што ты ўжо так рабіў. У пэўных рэчах просто ожидаеш сабе сэканоміць час трошки. Блин, дзе гэты матрыарх? Страшно паміраць, што гэта, ну, не лічы на тое, што гэта гульня. Гэта, скажу, нармальна. Ну, звычайная рэч. Для большасці гульцоў увогуле канцэпт хардкора, ну, не падабаецца. Ну, гэта большасць тых людзей, якого я ведаю, ім ідэя таго, што ў тебе адна смерць на персонажа, гэта занадта. Вось. Вітаю, Рабануха. Мы зараз спрабуем знайсці велічэзную элітку павучыху, маці павукоў, і пазбавіцца ад яе. Толькі яе нешта няма. Яе ўсё яшчэ не бачна. Яна, у яе 3 месца спаўна, вось літаральна мы зараз, вось тут, дзе мы зараз знаходзімся, адзін вось там, дзе зараз паказваю мышу, і яшчэ адзін левей вось там, яе не так даўно забілі. Яна можа з'явіцца ў любым з гэтых трох. Мы зараз усёй групы, у нас група 4 чалавекі, шукаем гэтую павучыху. Чаму я... Чамусьці не паказала эфекта павуціння, я насамрэч зараз у павуцінні не магу бегаць. І бадай цэны знайшлі. Яны бегуць. Чакайце на мяне. Во-во, знайшлі. Вось яны там. Давайте ближэй. Сорвалася на Хантера. Так, ёсць. І клык ёсць. Усё? Усё. Вольно есці. На драйвер адправляецца 9500. Хэдгампер, у мяне было пытанне наконт гэтага драйвера. Мы размаўлялі і быў пэўны момант, што можа быць там другі драйвер. Ты меў на увазе пра другога драйвера, я каб удакладніць, што будзем гуляць у другога драйвера, калі гэтага пройдзем, правильно? Окей, клык, ну ты ж бачыла, Рагана, якая здаравенная паўчыха, можа і там і клыкі её. А чаму мне паказвае усё яшчэ, што на мапе, што ў мяне не зроблена гэты квест, я ж яго зрабіў. Я дакладна забраў і клык. Вось ён ёсць. Мне проста чамусьці аддон не залічыў квест. Ну ладно, але раз'ем. Аддадзім яго потым. Так, калі я праходзіла бы Г3 на хонары, то пэўна атрымала некалькі сівых валасоў у фінальнай бойцы. Лёгка. Ну, я думаю, што Baldur's Gate 3 з-за таго, што ёсць момант рандома, то трэба быць супер асцярожным.
Лучше мяне паўчыха, як вычыць воўчыя ногі ад з'ехаў. Кишеньки выполнения, я думаю, сорта. Зразумеў тебе хедхампер, добра тады. Гэта будзе тады у нас першы драйвер, пакуль не пройдзем яго. Я на ўсялякі падрыхтую. Я падглядзеў колькі гарадоў у першым драйвере, іх 4. То бок мы на другім Сан-Францыска і 3-4 я не запомніў, якія яны, але іх усяго агулам 4. Так, тут есть некий квест. Ну, давайте поробим тут. Якая нам розница, что забивать, правильно? Это тэрыторыя, дзе працуе карпорацыя гоблінаў. Ну, яна там не толькі гобліны, але ўвогуле заснаванне яе і цэнтр яе гэта гобліны. Яны тут вырубаюць лес, як вы бачыце, вельмі актыўна. На іх і вось гнолы, напрыклад, працуюць. Нам іх і біць. Это официальный сервер? Так, это официальный сервер. Ось, там бачу. Угу. Дальнобойно. Чвара. Давайте яшчэ паедзім. У нас там ежы гэтай. Набраліся, нарабілі сабе. Вустрыц розных. Скруток інтэлекту, у нас есть скруток сілы. Давайте скарыстаемся. Няхай будзе ўсё гэта. У нас тут есть яшчэ Супер Рипер. Темы. Что такое Супер Рипер, я не ведаю. Супер Рипер 1000. То бок хутчэй за ўсё робот нейкі машына можа. Я на 30 годзе Warcraft атрымаў нешта ад Твіча. Гэта хутчэй ўсё, што ты глядзеў мае стрымы, таму што ёсць дропцы на Warcraft. І там маунт хутчэй за ўсё будзе. Там увогуле цэлы пакет для розных гулін на рознае. Так што, ну, по-моему, там асноўнае гэта маунт. Самае цікавае, там 2 маунты. Конь і воўк, нешта такое. Альбо, можа, не ведаю там, як яно, пантэра і воўк, нешта такое. Я не ўпэўнены. А што я шукаю? І дзе гэтыя планы могуць быць? Мне знаёмы расказаў, што на афіцыйных серверах жахі, чэргі на мобаў і ўсё такое. У першыя 2 дні, так. Ну, калі толькі серверы запусцілі, туды лагініцца некалькі тысяч чалавек, і пакуль іх нават у афіцыйнага сервера ёсць сістэма шардаў. І атрымліваецца, што у адным шардзе, ну то бок пэўная колькасць гульцоў, не гледзячы на тое, што вось літаральна ў гэты момант гэтага жа моба можа біць іншы чалавек проста ў іншым, скажем так, версіі зараз паралельнай рэальнасці, скажем. Вось. Гэты шарды выкарыстоўваюцца, каб разгрузіць, ну, напружаныя тэрыторыі, і нават проста калі наплыў іх гульцоў у пачатку такі, што ён не можа размеркавацца па шардах нармальна. То бок нават для гэтага ўсё роўна людзей занадта шмат. Блін, мы паміраем. Так, прырваў яго. Зараз трошкі сканцэнтравацца. Фаерболамі сваімі накідаў мне.
Так, двоих мы не цягнем увогуле, таму што адзін такі стрэл, і гэта можа быць аж да 1/4 майго здароўя, калі картане. Вось, і ў самым пачатку сервера, так, чаргі на пачатку складана залагініцца. Першыя 10, 15, можа 30 хвілін на толькі што ствароным сервере, на гэтым жа, было складана ўвогуле зайсці на яго. Ось, таму што лагін сервер проста кагосьці прапускаў, кагосьці не, можна было залагініцца праз 15 хвілін. Але гэта часова, гэта літаральна праблемы першых 2 дзён можа быць, і ўсё. Далей гэта знікае, і людзі пачынаюць распаўзацца. Некаторыя забіваюць, некаторыя людзі прыходзяць на самы хайп і потом сыходзяць адразу. Зараз ужо гэта не актуальна. Серверу ўжо 3 тыдня, і ўжо зусім в гэтым гаворкі няма. Балюча б'юць. Вось што я вам скажу. Балюча. Не падабаецца. Вось, наконт шардаў, гэта можна таксама карыстацца, калі ты пераходзіш у паці да чалавека якога-небудзь, то можна перасунуць, ну, калі ты пераходзіш у паці, то ёсць верагодна, што цябе перасуне паміж шардамі на іншы шард сервера. І, напрыклад, калі навокал няма мобаў амаль, то можна сабе раптоўна іх усіх атрымаць. Але, як вы разумееце, у гэтым як і добрая рэч, так і дрэнная. Вы усіх мобаў нахрен і атрымаеце. Вось, і гэта можа быць тое, што вас заб'е, так што гэта таксама асцярожна. А можа і не перасунуць. Яно не абавязкова. Гэта сервер прымае рашэнне, зараз вас патрэбна перасоўваць паміж гэтымі самымі шардамі ці не. Блин, я дальнобойный уся, ненавиджу дальнобойных. Я вось не ўпэўнены. Мне на квест патрэбна гэтыя схемы. А, вось, аператары. Зразумеў, каго нам патрэбна. Вось гэта 20 ўзроўневых трэба біць. Галоўна, каб ніхто не прыбег і не забраў яго ў нас. З іх могуць схемы ўпасці, я так разумею. О, нехта таксама з гэтым займаецца. Чаму мяне ў паці дадалі? Яны хер ведае дзе, вы што? А чаму яны мяне ў паці дадалі? Блин. Яны пытаюць у мяне. Яны рэальна проста квеставы прадмет сабе жадаюць. Шар. Амаль боулінг. Амаль. Вітаю, дед Максим. Кажаце, што я ўчора хварэў. Так, я не ведаю дакладна, што гэта. Я спецыяльна зараз на расслабоне гуляю WoW, бо у панядзелак яшчэ разбалелася галава, потым я чуў, як лімфаузлы напружыліся, і я не ведаю, што за яно было. Я ўчора проста пачуваў у другой палове дня. Чэл, чаго ты мне дадаеш у паці? Чаго табе патрэбна? XT4? Што? Блін, я зараз змагаюся, чэл. Ад мяне нешта ўвогуле жадаюць, там група нейкая, настойлівая вельмі. Да вось халера яго ведаю, што гэта было насамрэч, у мяне няма тлумачэння. Да што ж ты будзеш? Не магу адарвацца ад мобаў. Я першы раз не ведаў, як з паці выйсці ў выніку нанова створыў персонаж. Брутальнае рашэнне. Вось гэта хардкор. Трэпы ў паці і новы персонаж. Я уяўляю сабе рэакцыю гэтых іншых людзей, якія з табой у паці былі.
Такі дадалі чалавеку паці, потым ён ніколі не лагініцца за гэтага чалавека. Ну, за гэтага персонажа. Гэтага проста не адбываецца. Мне ж няма гэтага квеста на іх. Чаму вы мяне дадаеце? Блін. Просто безглуздзіца нейкая. І да 15 ўзроўня з адным ударам хадзіў, бо не ведаў, што кніжка ёсць са спаламі. Ну гэта... Там у квестах нават не вельмі відавочна гэта гаворыцца. Навучанне ёсць, у прынцыпе. Але мне падаецца, я не памятаю, калі я вызначыў, як усё гэта працуе. Нешта не памятаю, яка была праблема, але зноў жа гэта было шмат гадоў таму, там, можа быць, я просто не памятаю, што насамрэч праблемы былі. Адчапіцеся інтраверт. Так. Я не супраць парабіць квест, але гэтыя людзі вырашаюць за мяне, які квест мы робім, але яны спрабуюць мяне ўцягнуць у квест, у якога ў мяне нават няма. Вось, я тут пачыліць жадаю. Адна з самых вялікіх праблем гэта памерці вось, ну, такія вось людзі, якія цягнуць вас у паці ў нейкую небяспеку, а мы ў хардкоры. Я не супраць паці, калі я сам адчуваю небяспеку, але лепей я сам буду проста уважлівым, чым мяне заб'е дапаможнік нейкі. Вось такога плана. Можа, уважліва граў, можа быць, вельмі уважліва. Я раней у WoW чытаў усе квесты. Я ведаю гэтыя квесты, я чаму, ну, некаторыя квесты, я іх просто пропускаю, не чытаю, таму што я іх ужо рабіў як мінімум па аднаму разу. То бок, усе іх. А можа усе, можа амаль усе. Таму што я чытаў кожны квест. Мне было цікава, у чым... Мне вельмі важна, ведаеце, мне не падабаецца проста біць мобаў. Ну, вось проста вось, як я зараз раблю. Я зараз у гэтым нейкую медытацыю знайшоў, але раней мне важна не каго я б'ю і як прыгожа я б'ю. Мне важна было ведаць, навошта я гэта раблю. У любой гульне. Таму я не вельмі разумеў гульні, у якіх проста патрэбна біць. Ну, просто так. Мы змагаемся, а за што мы змагаемся? А чаму? Якія прычыны? Ну, то бок, у чым матывацыя персанажаў, скажем так. Нават не персанажаў, гэта нават на шутары распаўсюджвалася. То бок, нейкі Call of Duty для мяне быў больш зразумелы, чым Counter-Strike, напрыклад. У Call of Duty звычайна у цябе ёсць кампанія, якая расказвае бакі канфлікту, і ты можаш зразумець, за што змагаюцца кожны бок. А вось Counter-Strike, напрыклад, такога не прадстаўляе. Гэта потым я даведаўся, хто такія тэрарысты і контртэрарысты, але гэта было, ну, па-за межамі, скажем так, у меня сама гэта не размаўляла. Не, таксама фантазія таго, што я буду біць проста ў твар за ВРА, гэта ж таксама фантазія, ну, пэўная. Так што таксама варыянт. У асабістасці не заўсёды ёсць настрой разбірацца ў чымсьці. Далёка не заўсёды. Ось. Б'е морду ваяром. Так, то бок адзін ваяр трымае другога і б'е гэтым ваяром іншага ворага. Ось. Такі канцэпт. Як вам гульня? Гульня года, мне падаецца. Цікавейшая за WoW? Гэта проста розныя гульні. Розны канцэпт падачы сюжэта. Ну, WoW, скажем так, у расказе свайго сюжэта слабы. Ён ёсць добра прапісаныя персанажы, але WoW не ўмее у апавяданне. Вось апавяданнем у яго дрэнна. Амаль кожны аддон, які быў, ён не ўмее, скажем так, утрымліваць ідэю. Топ-3 у сваім жанры. Складана.
Я цалкам, ну, такое, блин, давай я вернуся до гэтага. Мы закінулі гэта не зусім на гульні. Яно там зараз у спісе, хутчэй за ўсё раздзел было спісак. Зараз яшчэ паглядзім. Вось, я зараз падзялюся, паразважаем на гэтую тэму. Я толькі з гэтым разбяруся, яшчэ іншыя каменты пачытаю. Алексей, Ваяр, там усё проста. Чым больш б'еш, тым больш ярасць, тым больш можна біць. Ага, так. Як аднойчы сказаў вельмі мудры Ваяр, чаму мая мана чырвоная? Так. Есть розныя гульні для рознага настрою. Прыкладна туды я думку... Warcraft 3 значна лепей. Ён распавядаў гісторыю значна лепей у гэтым сэнсе. Ён вельмі арганізавана. Гэта ўвогуле сюжэтная гульня, на мой погляд. Яна нават не той, каб стратэгія. Не, там усё ж такі, скажем так, вельмі моцная стратэгія там ёсць. Просто яшчэ вось гэтая частка сюжэтная, яна настолькі моцная, што яна пытанне, на што больш гульня арыентуецца, на стратэгію альбо на сюжэт. Абедзве часткі атрымаліся добра, таму і такая папулярная гульня. Наконт гулін і што лічу топ-3, гэта складанае пытанне, гэта супер складанае. Таму што, кожны жанр і пры гэтым, мне складана з топамі, скажем так. Ёсць, просто мне падабаецца вельмі шмат гулін, вельмі шмат, мне да халеры. Я, хутчэй, чалавек, ведаеце, є шмат людзей, якія гавораць, што вось, па тыпу, вось гэтая херня, ачмурэна, ўсё астатняе гаўно. Вось такое. А ў мяне наадварот. Я магу сказаць, што вось гэтая гульня неўдалая, а ўсё астатняе зашибісь. Просто по-рознаму. Вось такая штука. Таму з топам становіцца вельмі складана, таму што ў мяне няма... трэба перабіраць гіганцкую колькасць гулін. Вось. І складана сказаць, якая найлепшая. Я ўжо гаварыў пра гэта. Ужо было на адным са стрымоў, нават з гэтага ёсць невялічкая нарэзачка. Ёсць ачмурэнейшая гульня, якую я лічу, што варта прайсці, але яна таксама, яна не для ўсіх. Вось, я уже расказваў пра яе, я нават вам зараз спасылачку ў нейкае бяспечнае месца прыйду, спасылачку кіну, нават відос зрабіў з нарэзкі са стрыма, калі я пра яе апавядаў. Дайце ка мне момант. Я спецыяльна вам не гавару, што за яна. Это наўмысна. Спадзяюся, мяне там зараз біць не будуць. Так. Зараз гук можа прорвацца. Так, ёсць. Прорваўся. Давайте поставим музычку куда-нибудь сюды. Халера. Зараз. Я шукаю конкретно... Да что ж ты будешь робить? Мой канал. Зараз знайду. Да и не той. Почакайте. Хотел вам посылочку хутенько скинуть. Зараз, шукаю, и мне все не то выдае. Поглядеть свой канал. Вось. Есть у меня посылочка. Оп. На заводе у каналу так. Між аккаунтом пакуль переключишься. Я дакінуў вам спасылачку. Спецыяльна не сказаў, якая гульня, але можете паглядзець. Відосік спецыяльна не аб'яўляўся моцна, і я яго не форсіў, таму што гэта хутчэй удала, і калі вы знайшлі яго самі і пабачылі, таму што лічу ачмурэнейшая гульня, якая сканцэнтравана ў асноўным на сюжэце, на апавяданні. Ось, рэкамендую усім. Так, хутенька зараз чат перачытаю, бо я прапусціў. Я не разумею такое, я разумею, што нейкія гульні проста не мае, але яны не робяцца за гэтага дрэннымі. Так, у большасці такое ж самае меркаванне. Часцей за ўсё, я вельмі доўга задумваўся на тым, што мне падабаецца, чаму мне падабаюцца некаторыя гульні, а чаму не падабаюцца іншыя, таму я магу нават сказаць часта, чаму мне не падабаецца нейкая гульня, а чаму некаторыя падабаюцца. У мяне ёсць, скажем так, вельмі дзіўная дэвіяцыя, не так даўно. Я знайшоў гульню, якую я лічу поўнай хернёй, але я не магу зразумець, чаму я не магу да яе адрвацца. Вось. Я спецыяльна зараз у яе не гуляю, бо, яна зацягвае мяне, каб здае. Гэта Palworld. Гэта вось гэтыя пакемоны з стрэльбамі. Гульня поўная херня. Я яе прапусціў поўнасцю, я думаў, што яна херня, я пачаў яе гуляць, яна херня, яна выглядае як херня, я не магу ад яе адрвацца, я не магу патлумачыць. Якога хрена. Так, топ-100, каб нікому не было крыдна. Ну, топ-100 больш рэалістычна, але нават і гэта не зачэпіць усяго.
Можа таму што сеткавая, а так ты адзін і лінія часу адна, а тут у кожнага свая, але ўсё адначасова ў адным месцы. Так і не, некаторыя гульні робяць таксама сеткавую гульню і добра апавядаюць сюжэт, то бок ММОшкі некаторыя. Чаму музыка спынілася? Музычка, давай, далей круціся. Так, добрая фармулёўка, топ-3 гульні, у якія варта пагуляць. Я не магу вось з гэтым топам, таму што мне тады шкада, я абавязкова нейкую прапусціў. Мне будзе шкада. Але паразважаць на тое, якая гульня з'яўляецца адной з найлепшых, скажем так, у топ-10 жанра ўваходзіць, гэта добрае, ну, добрае разважанне, скажем так. Памятаю, ты рэкамендаваў, але я пакуль не дабралася. Яна таксама можа не зайсці. Вось. Тое самае з фермаю. Магчыма, аўтары ўбухалі $1 мільён у тое, каб яна зацягвала. Яна, наадварот, яна зроблена як танны кавалак гаўна. Я пра Palworld зараз гаворка, гэта вось пакемоны з стрэльбамі. Але яна зроблена на 80% з асетаў, Unreal Engine. Там, альбо чаго, ну, на чым яна зроблена. Яна па тыпу выглядае ўсё як стандартныя асеты, якія змяшалі разам, нават, ну, непрафесійна. Набрались механікі, якія усе механікі скрадзеныя, ўсё скрадзена. Але пры гэтым яна чамусьці добрая гульня. Ну, яна добра гуляецца, і я не ведаю, чаму яна зацягвае. Я не магу падлумачыць гэтага феномена Palworld. Яна была папулярна, можа, ну, паўгады таму, а потым памерла. Папулярнасць яе знізілася вельмі моцна. Я вырашыў паспрабаваць зараз, калі хайпа няма, ну, калі можна адэкватна ацэніць, і проста паглядзець, тым больш, што яна ёсць у Xbox падпісцы. Вось, я вырашыў яе зацэніць, і чамусьці яна працуе. Я не разумею, чаму яна працуе. Гэта яшчэ добра, што ты не Nintendo Boy, там гэтых пакемонаў, як грыбоў ля шашы. Дык справа ў тым, што сярод пакемонаў ёсць таксама чмурэнейшыя гульні, а ёсць, ну, такое сабе. Ось. Я не Nintendo Boy, але мне падабаюцца канцэпты гулін Nintendo. Я не жадаю сабе набываць, ну, мне не падабаюцца кошты. З Nintendo мне не падабаюцца толькі кошты. Так бы я, можа бы, гуляўся ў гэты самы Nintendo Switch. У нейкую зельду, можа. Таму што яны, як гульні, добрыя. Ось. Але, ну, уже тут розныя людзі ўспрымаць розныя, як вельмі важныя моманты ў гульне. Ну, напрыклад, камусьці больш важны сюжэт, камусьці больш важна канкрэтна сама гульня. Ну, то бок, геймплей, скажам так, то як яна гуляецца. Розныя людзі вельмі па-рознаму ацэньваюць гульню. Так. NFS ці Forza? Для мяне хутчэй Need for Speed. Forza Horizon міма мяне прайшла больш. Mass Effect ці Зорныя войны? У залежнасці ад таго, пра якую частку Mass Effect мы гаворым і пра якія Зорныя войны мы гаворым. Elder Scrolls ці ХВ што іншае? Elder Scrolls. Хто у нас канкурэнты Elder Scrolls? Хто у нас такія яшчэ? Доўгагуляючыя серыі ў фантазійным сусвеце, хто падкажа? Готику не прапаноўваць, яны трошкі аб розным. Хамячок, які на кнопачку націскае ў эксперыменту і атрымлівае дафамін праз боль. Гэта пра Palworld гаворка? Age of Mythology ці Age of Mythology? Ну, тут складаны выбар. Я бы падумаў. Мне патрэбна пару дзён падумаць. Вяртайцеся пазней. Nintendo разумна глядзіць на рынок. Яны бачаць, што зараз графіка і жалеза не маюць такога значэння, як раней. Пагаджуюся. Я не пагаджуся, што яны самыя разумныя на рынку. Ось, не лічу так. Але я скажу, што у іх ёсць пэўны, скажем так, яны націскаюць на гульцоў, якім падабаецца канкрэтна геймплей. Ось, у асноўным. Вось такія іх, скажем так, профіль, яны уявілі сабе профіль гульца, які іх цікавіць, і яны ў гэта ціснуць. У мяне вельмі добры зараз молот выпаў, але ёсць праблема. Я молотамі карыстацца амаль не ўмею. Давайте возьмем да сябе. Так. Ну, выглядае ён так сабе. Але ён не благі. Давайте пакарыстаемся ім.
Я паспрабую знайсці ворага якіх-небудзь, на якіх я магу патрэніравацца зараз. Каб ён на адзінку стаяў, каб я проста доўга яго пабіў. Ведьмар 3 гадоў 6 тлумачыў, як ён будзе лепш за Skyrim, таму, мабыць, Ведьмар канкурэнт старых скруткаў. Я скажу, што Ведьмар 3 і Skyrim канкурэнты, але як серыі хутчэй не, я думаю. Ёсць яшчэ, ведаеце, ну, я сам сабе, ну, гэтую паралель спрабую правесці паміж Ведьмаром і скруткамі, у чым яны падобны, у чым яны адрозніваюцца. Я думаю, што яны закранаюць адну аўдыторыю, то бок могуць змагацца за адну і тую ж аўдыторыю, але пры гэтым гэта розныя гульні вельмі. Ведьмар 3 не настолькі, скажем так, асноўныя фокусы, якія робіць Skyrim, гэта гіганцкі сусвет, у якім ты можаш быць і швец, і дудзец там, ну, карацей, усё адразу ты можаш быць, так? А гісторыя Ведьмара — гэта гісторыя канкрэтна аднаго персонажа і пра гісторыі, пра сюжэты. У The Elder Scrolls не такі моцны націск на сюжэт. Ён пра вашага персонажа. Гэта гісторыя вашага персонажа, але ў сэнсе пра вашага персонажа, а не пра Геральта. Разумееце, пра што я, так? Вось. У гэтым яны адрозніваюцца, але яны могуць змагацца за адну і тую ж аўдыторыю. То бок людзям, якім падабаецца Skyrim, можа спадабацца Ведьмар 3 лёгка, і ёсць людзі, хутчэй за ўсё, якія разыдуцца ў меркаванні наконт гэтага. Што наконт скруткавых фалаутаў? Ну, просто гульні Bethesda складана, ну, на мой погляд, пачынаю трэці Fallout — гэта The Elder Scrolls. Вось. Чацвёрты Fallout таксама The Elder Scrolls. Таму, ну, у іншым сеттынгу. Таму, не ведаю, яны... Складана сказаць, яны же самі ўнутры адной кампаніі працуюць. Так што... Тут уже хутчэй гаворыць пра розніцу сеттынга. Тут уже што больш каму падабаецца. Калі мы не параўноўваем зараз Fallout першы і другі, там першы і другі Fallout ўсё ж такі даволі адрозніваюцца. Вось, але сеттынг мне больш падабаецца фэнтэзійны сеттынг. Я больш фанат такога. І ў той жа момант я адны з самых найлепшых гульняў маіх улюбёных гэта ў касмічным сеттынгу, sci-fi сеттынгу. Таму я не ведаю дакладна, не магу можа выдзеліць канкрэтна, што мне ў sci-fi падабаецца, а што не, вось канкрэтна sci-fi. Таму што той жа першы Mass Effect ачмурэ на мяне зайшоў. Ачмурэнейшы проста. Пры гэтым другі я амаль гуляць не змог. Але сусвет той жа самы. Так, на Skyrim трэба дадаваць моды, каб бачыць цыцкі. У Ведьмары моды не трэба. Перамога. Я лічу перамога. Усё. Ты поўнасцю змяніў маё меркаванне. Раз Deus Ex можна яшчэ... Можаш нешта сказаць? Deus Ex... Пытанне старыя Deus Ex, альбо Mankind Divided і Human Revolution. Арыгінальная вельмі, ну, увогуле, вельмі ўплывовая серыя. Паказаўшы, што можна... Ну, вось гэты падыход... Для тых, хто не ведае, Deus Ex мае асабістасць, якую потым, ну, забралі сабе некаторыя іншыя гульні. Асабістасць у тым, што можна стварыць шмат гульнявых сістэм, даць гульцу магчымасць узаемадзейнічаць, і ўсе яны, як і ў рэальным сусвеце, яны узаемадзейнічаюць адна з адной і існуюць паралельна гульцу. То бок гулец абірае, у чым ён будзе разбірацца і чым займацца ён будзе больш, якой гульнявой сістэмай. Пры гэтым ён можа праходзіць такім чынам гульню. Рабіць гульню такую гульню цікавай складана, і у Deus Ex яны малайцы, у іх гэта атрымалася. Таму што проста накідаць розных механік і аб'яднаць іх у адну і пакінуць як ёсць, часцей за ўсё прыводзіць да правалаў. Ну, гэта складана. Трэба думаць, што з чым працуе, а што не працуе. І гэта ўсё жанр імерсіўных сімулятараў. Так, яны змянілі логіку. Першы Mass Effect едзеш як па рэльсах, а другі трэба збіраць карабель, калі не памыляюся. Трэці не памятаю, там нейкую зброю збіралі. Можа, я не думаю, што рэльсы канкрэтна было маім пытаннем. Ну, не, канкрэтна з Mass Effect'амі я ведаю, чаму я не стаў гуляць у другі Mass Effect. Это за геймплея.
выключна геймплей для мяне вырашыў, таму што партыйны RPG мне вельмі спадабаўся першы Mass Effect, таму што мне тады хацелася партыйных RPG, які былі больш класічнымі. Таму што такога было не шмат на той момант на рынку, і першы Dragon Age, першы Mass Effect, а чаму дрэнна? Гэта больш класічная RPG з элементамі экшена, так? А вось другі Mass Effect і другі Dragon Age гэта экшен з элементамі RPG. Яна значна менш пра такі класічны падыход да ралёўкі і значна больш пра тое, як вы просто добра страляеце. І вось тут у мяне з-за таго, што парадігма ператунулася на больш канцэнтрацыю на экшен, мне ўжо ў той момант не хацелася экшенаў. Экшенаў хапала на рынку, іх было да халеры розных варыяцый, і гэта не тое, што мне ждалася гуляць. Таму і такая змена. Не тое, каб гульня дрэнная была, гэта хутчэй жаданне ў пэўны момант, чаго я хацеў тады. Калі трэба было збіраць набоі, гэта і ў другім таксама набоі патрэбна было збіраць, а ў першым не патрэбна было. З-за таго, што я прачытаў увесь кодекс нахрен у першым Mass Effect, для тых, хто не чытаў яго, там ёсць тлумачэнне, чаму патроны не выкарыстоўваюцца ў першым, а ў другім выкарыстоўваюцца. Справа ў тым, што гэта не набоі. Справа ў тым, што гэта ахаладжэнне. Ваша зброя ў першым Mass Effect просто перагравалася, і вам патрэбна было пачакаць, каб ёй можна было страляць зноў. Гэта была асноўная механіка ў стральбе. У другім Mass Effect гэта тлумачыцца тым, што сістэма не змянілася, набоі сталі мацней, як бы энергетычная зброя, она стала мацней, але у яе з'явіўся недахоп. З-за таго, што вельмі моцна перагрываецца зброя, трэба было ахладжальныя гэтыя элементы адстрэльваць. То бок, гэта у цябе літаральна перагрытая проста кавалачак, які ты адстрэльваеш, каб уставіць наступны, які гатовы перагрэцца і даць цяпло ў яго. То бок гэта ахладжальны элемент больш. Вось такая халера. Ты гэта і сказаў. Не, я пра тое, што гэта трошки падыход. Ты сказаў пра тое, што гэта набоі, а я пра тое, што гэта не зусім набоі, гэта ахладжэнне. У першым Mass Effect просто настралялі шмат гэтых набояў і ўсё, на другую частку не хапіла. Увесь бюджэт на астатняе пайшло. Я камандзір Шепард, і гэта мой любімы стрымер у Цытадэлі. Пачакайце, гэта было ў першым альбо другім Mass Effect, гэтая крама. Мне падаецца, другая крама, так? Другая крама, другі Mass Effect. Не? Эй, куды ён пабег? А ё-маё, яшчэ з'явіліся. Зараз у нас, магчыма, прыжмуць тут. Яны з'яўляюцца хутчэй, чым я іх забіваю. Ставім тотэмы і збегаем. Не, адчапіцеся. Трэба бегчы. Мы так памерці можам зараз. Я там не змог забраць лут, таму што адзін з іх збег літаральна кудысьці на жалезную эту халеру. Лечыцца. Зеле яшчэ вып'ем. Яшчэ адзін тотэм для прыцягвання ўвагі. Так, яшчэ лячэнне, падымаем шчыт. Зараз я поўнасцю бачыце на гульне. Нагадваю таму, што ў мяне толькі адное жыццё. Радзяўбаць якое будзе шкада. Яны з'яўляюцца там хутчэй, чым я іх забіваю. Гэта праблема. Так, схему мы так і не здабылі, і той лут мы падабраць. Давайте рызыкнем. Спрабуем падабраць лут. Зараз проста уважліва. Ёсць? Не, няма лута. Таго, што мне патрэбна. І ладно.
Так, другі, там же, правда, магчыма у кожнай краме зрабіць рэкламу. Ага. Окей. Я просто смутна вельмі, я так не ўпэўнены, у якой частцы гэта было. Другую частку я пачынаў, можа, разоў 6. Я вельмі спрабаваў яе прайсці, адолець. А ось, таму што мне было цікава працяг гісторыі, але, каб вы разумелі, другую частку я толькі на палову адолеў. І кожны раз закідваў. І самы далёкі гэта была палова гульні, я прайшоў прыкладна. І трэці Mass Effect я ўвогуле не пачынаў нават. Ось, таму што, ну, навошта мне пачынаць трэці, калі мне другі не падабаецца. А трэці, ён, наколькі мне вядома, ён амаль другі Mass Effect. Ну, і атрымліваецца, мне цэлых 2 гульні трэба трымацца, калі мне не вельмі падабаецца гуляць. Канкрэтна гуляць. Сюжэт усё яшчэ цікавы. Нам патрэбныя гэтыя аператары. Усё яшчэ. Наверх я, можа, уже не полезу, але буду забіваць якось тут знізу. Бо наверсе небяспечна. Праз боль. Я спрабаваў, я шчыра спрабаваў. Але кожны раз я не мог просто вярнуцца да гэтай гульні. І не таму, што гульня дрэнная, альбо нешта такое. Я разумею, чаму яна людзям падабаецца. Просто гэта не таго, што мне хацелася. Ось. У пэўны момант я просто нагуляўся столькі гэтых шутаноў і, ну, экшанаў, што мне было іх занадта шмат. Трэба прымусіць якога-небудзь стрымера. Ну, калі вы будзеце закідваць, то я буду праходзіць. Таму што гэта хаця бы я не ў адзінку праходжу. Я буду скардзіцца, можа быць, на гульню па дарозе, але я буду... Ну, мне ўсё роўна будзе цікава. Так што, калі вы накідаеце мне на Mass Effect другі, трэці, то я іх прайду. Але ж колькі гадзін? Ну, я ж думаю, іх там хутчэй за ўсё гадзін па 30, па 40... Які па 30, па 40? Чакайце, там чалавека трэба выратаваць. Он зараз памрэ. Так... Па-першае, мана ў яго скончылася, ён бяжыць, добра, няхай працягвае, я пастаўлю яго тотэм, які прыцягне ўвагу, вылечым яго. А хто яго так атакуе? Зачым, за хлопцам, каб ён не памёр? У мяне то ўсё ў парадку, мне нават і блізка яны не пагражаюць, але ён амаль ад'ехаў. Падзякаваў мяне і баб даў. Так, мне нават нешта выпало. Штаны. Не такія, каб благія, нават трошкі лепей за маі. Сілы даюць трошкі. Не, пакі не мае. Тебе по пляну гоблинцы, без проблем. Хоть погуляю их. Mass Effect 2 за злочинца. Окей. А там ёсць стварэнне захавання свайго па тыпу, там жа паміж першым і другім Mass Effect можна было пераносіць захаванне. І я памятаю прыкладна падзеі, як я праходзіў у розных варыяцыях першы Mass Effect, я яго некалькі разоў прайшоў. То я, можа быць, сабе абраў бы варыянты таго, што я нарабіў першым. Мой самы папулярны, скажем так. Толькі ён у мяне там добры атрымаўся ў першым. У асноўным быў толькі адзін праход за Ренегата. Mass Effect 2 праз боль. Окей. Чым ён адрозніваецца ад варыянта пра злачынца? Там нібыта планавалі. Так. Вось мне не магу згадаць, ці рэальна яны ўвялі такой генератор, ну, стваральнік захавання. Не атрымалася. Окей. Таму што я памятаю, што калі ты не перасоўваеш сваё захаванне, перасоўваць захаванне са сваімі рэзультатамі было магчыма. Але калі ты не перасоўваеш захаванне, то яно аўтаматам табе стварае нейкую дэфолтную версію. О, пра сайт нейкі. О, мне падаецца так. Мне падаецца, там у іх быў сайт, яны тады запусцілі сайт, на якім можна было стварыць сабе захаванне. Нешта такое. Блин, да гэтых аператараў біць.
Я ўжо нават не вельмі жадаю іх біць, я думаю, можа сысці адсюль просто. Так, молотам мы ўсё яшчэ карыстаемся як прыдуркі. 88 са 110, гэта такое сабе. Это я вось новы молоток сабе надыбаў, але я яго не карыстаю. Ну, я не умею імі карыстацца. Персонаж, гэта як у Скарыме, карацей. Чым больш карыстаешся, тым лепей карыстаешся. Таму зараз вучым нашага персонажа. Там праз гульню не, я не памятаю, я шчыра не памятаю. У мяне няма захавання арыгінальнага, ну, у любым выпадку. Мне прыйдзецца пачынаць у ідэале просто стварыць захаванне. Бо я не вельмі жадаю гэты рандомны варыянт, які проста абы як сабраўся там. Таму што гэта не мой канон, які ў мяне атрымаўся. Мне падабаецца гэтая ідэя. Мне ўвогуле спадабалася тое, што ў ведзьмароў можна пераносіць паміж усімі часткамі захаванне свае. Што гэта ўплывае ўсё ж такі. Вельмі круто. Бан маланка атрымаў новы сэнс. Не трэба мне баніць малаток, якім я карыстаюся. Ён новенькі, ён круты. Там варыянтаў Mass Effect зараз набегла. Дайце-ка я хутенька, блин, тут бяспечных месцаў просто няма. Давайте я збегу куды-небудзь у бяспечнае месца і зараз трошки парадак навяду у галасавалке. Так, блин, тут не забраться. Давайте ось тут вылогинемся. Зараз я трошки парадок наведу. Герой мячовой магии 4 отправилась 1000. Дякую велике. Так, чакайте. Зараз наладжу. Каб меня там не забили, покуль я тут займаюсь этим списом. Так. От деда Максима отправилась 1000. Холера ведая на что. Давайте я куда-нибудь закину просто, что мне на вока трапить. А что у нас довольно давно не просовывалось? Шмат чего насамрэч. Чему так мало на The Save? Давайте на The Save мы отправим 1000. Пересунули. Дед Максим у нас вынику на The Save занес. Так. Далей. Зразумеў. Mass Effect Andromeda. Так, у нас Mass Effect зараз налетело. Так, почекайте-ка, тут шмат. Яшчэ на герою мяча і магії 4 отправляется. Так, у нас... блин, я их раскидала Mass Effect'ы. Давайте-ка я их пошукаю. Mass Effect Andromeda на 10 тысяч. Ох ты же, йо. Mass Effect 2 за злочинца. Давайте я буду вось гэты Mass Effect 2 за злочинца, я на яго буду накидывать тады. Ось так. І выдарю вось гэтыя варыянты. Так, ёсць. Яшчэ там 500 павінна адправіцца. Ты супраць злыдняў, тады табе патрэбна закінуць гэты самы, больш, чым на злыдняў. Пры гэтым, што цікава, я прапаную наступную бойку. Пры галасаванні на Mass Effect, вось у нас есть варыянт Mass Effect 2 за злачынца.
Напрыклад, калі першы стрым пераможа за злачынца, а наступны пераможа за добрага, то у нас будзе персонаж з біпалярачкай. Мы будзем выкарыстоўваць адное захаванне, але на каго нагаласуем, на таго і будзе біпалярачка. Так, далей. Таму што, ну, паралельна трымаць два захоўвання, ну, такое сабе, а гісторыю хочацца паглядзець, так? Таму мы будзем вось так праходзіць. З адным захаваннем, але на каго нагаласуем, туды і пойдзем. Так, пакуль на злачынцы, я аб'ядноўваю ты варыянты, якія на злачынца, я бачу толькі гэты варыянт. Просто Mass Effect 2 не было, я не бачу, по-моему. Альбо я зараз наблытаў ўжо ўсё. Не, я не бачыў канкрэтна, які гаварыў бы, што гэта на за добрага. Так што давайте, калі што, завядзем такі. Я, можа, зараз сам сотню просто закіну туды. З такім падыходам сюжэт не паглядзець. Ды нормально. Форест прыбраць? Не, навошта? Я ж яго не дапрайшоў. Так. Я вось гэта закіну. Будзем гуляць у гэта. Гэта каб у вас было на што арыентавацца. Mass Effect 2 за героя. Там герой і ренегат, наколькі памятаю. За героя. Это я сам отправил 100 пунктов, как бы у вас было на что обирать, на что голосовать. Мы еще не побудовали ракету с косток? Не-не-не. Першы захорос мы так і не прайшлі. Я яго сам браў сабе на стрымы яшчэ праходзіць, але зноў жа яна даволі ну, месцамі жудасная, і я бы жадаў пабачыць сюжэт у ёй, але яна, ведаеце, калі пытанняў і таямніц у гульне становіцца больш, чым адказаў, значна больш, чым адказаў. І ў мяне ўзнікае пытанне, а ці дадуць мне адказы на гэтае мае пытанне ўжо? Ну і плюс, каб атрымаць любы адказ, трэба лезці ў пашчу да ворагаў, а гэтага не вельмі хочацца. Эмацыйна проста не хочацца. Ну, вось таму складана. Геймплейны цыкл мяне трошкі спыняе. Мне яго складана эмацыйна перадолеваць. Адкуль прыходзяць чарапахі? Вось, напрыклад. Увогуле, у якім годзе адбываюцца падзеі, напрыклад? Такія проста пытанні даволі. За героя? Не-не-не, то бок будзе... О, блин, зараз два ворага. То бок, у нас ёсць варыянт галасавання за героя і за злачынца. На першы стрым, калі пераможа, напрыклад, за героя, то мы гуляем у стылі героя. І паўсюль мы спрабуем быць героем. Калі на наступны стрым перамагае герой, то мы таксама працягваем гуляць гэтае ж захаванне за гэтага героя і спрабуем стаць яшчэ большым героем, чым мы былі раней. Але калі раптоўна, напрыклад, перамагае злачынец, то мы працягваем гэтае ж захаванне з героем, якога раптоўна херакнула біпалярачка, і ён пачынае біць усіх. То бок, настрой на наступны стрым задаецца вамі. Так, нарэшце я выбіў патрэбны прадмет квеставы. Доўга ён выпадаў. А раман з Гарусам у якім праходжанні будзе? Там як пашчасціць, я ж не ведаю, як яго раманціць у другім Mass Effect. Я не ўпэўнены, хто яму больш падабаецца ў другой частцы. Герой альбо злачынца. З такім падыходам, можа, у нас увогуле нікога не будзе. Там толькі вось гэтая дзяўчына, якая ў татуіроўках, можа, вось яна адзіная, хто будзе такая не супраць нас адбітых. Так, мы гэты квест узялі, зрабілі, ідзем назад. Мы перададзім гэта ўсё. У прынцыпе, тут мы скончылі.
Чаму заўсёды з гэтым трэба змагацца? Пра што разгаворка, Цмок? Я не пабачыў. Чаму мне не дазваляюць схіліць рэльефа да шляху зла? Дык ніякай праблемы. Галасуй за яго. Мне, насамрэч, вельмі добрыя прадметы нешта нападалі. Ведай, мне яшчэ, это важна, мне выпаў... вось тут згарнуць трэба. Мне яшчэ адзін молат выпаў. І яшчэ лепей, чым папярэдні. Толькі лепей ён не з-за таго, што яго стата нейкая чмурэнная, і ён там дамажыць больш. У яго здароўе ёсць як параметр. Пры гэтым ён няблага прадаецца на аукцыёне. З ім мы, хутчэй за ўсё, выжывем больш. Ну, верагодна, што перажывем. Давайте возьмем яго. Я возьму яго, лепей больш здароўя, таму што якія пашкоджанні ты камусьці нанесці можаш, калі ты мёртвы, правильно? Пагроза гарпіі, 26 ўзровень, не. Мы гэтага рабіць не будзем. Продадим наше смецце. Ён пахне бэзам, так. На ім накладзены ўсе магчымыя заклёны. У яго трапіла маланка 1000 разоў. Прадаем гэта. Гэта на аукцыёне няблага каштуе, вельмі няблага, 18 срэбра. Туды адправім яго. Гэта 2 срэбраных на аукцыёне. Мне падаецца, гэта ўсё адправіцца на аукцыён. 15 срэбра. Няблага, вельмі няблага. Гэта ў сменніцу. Гэта я ўжо таксама нічога з гэтым не зраблю. Лёгкія скуры. Ну, няблага мы так грошай зарабілі. Мы літаральна за апошнія 1,5 гадзіны мы зарабілі амаль 1 залаты. Это даволі шмат для майго ўзроўня. Так, это можна таксама прадаваць. Ну, плюс-мінус парадак. Давайте на аукцыён. Мне патрэбна ў грымар, так? Мне хутчэй за ўсё патрэбна ў грымар. Тут даць квест і потым у агрымар. Прабяжымся яшчэ. Дадзім квест на выхадзе з гэтай лакацыі. І я тэлепартнуся ў агрымар, прадам гэтыя рэчы. Так я дадаў варыянт за героя, каб у нас не было яшчэ 1000 варыянтаў за героя. Это вось ад гэтага пазбегнуць гэтага. Так, з вырашэннем код не код, трэба галасаваць, мне падаецца. Інакш мы гэта не вырашым пытанне. Я не забыўся сказаць, ёсць такая верагоднасць, гэта яшчэ мы гаворым праз 3 тыдня такое адбудзецца, можа быць, калі не больш. Калі ўвогуле адбудзецца.
Ёсць верагоднасць, што прыйдзецца перанесці стрымы. Гэта яшчэ пакуль рана пра гэта гаварыць. Гэта вельмі рана гаварыць дакладна. Але, магчыма, час вельмі моцна перасунецца, і я буду стрыміць ужо з раніцы альбо днём. Нешта такое. Таму што ёсць змены на працы, і гэта яшчэ толькі размова пра гэта ідзе. Я пакуль адмаўляюся як магу, але ну, што расклад прыйдзецца памяняць. Бо я жадаю пакінуць стрымы прыкладна ў гэтым часовым моманце, вось як зараз, плюс-мінус, можа, 1 гадзіну. Але выглядае так, што ў мяне выбару не той, каб застаецца. Я ўжо спрабаваў ад гэтага пазбавіцца апошнія 2 месяцы, але па выглядзе прыйдзецца перасунуць. Ёсць такая верагоднасць, так што вам прыйдзецца, хто можа, таму... Ну, тут такая справа, што я разуменне, у ўсіх ёсць магчымасць глядзець мяне днём, таму я ўсё яшчэ нагадваю, што ёсць архіў стрымоў. Стрымы ўсё яшчэ будуць выкладвацца, як звычайна, на канал з архівам стрымоў. Нічога іншага не змяняецца, акрамя самого часу стрымоў на Твічы. Ось. Мог бы дадаць, будзем гуляць у гэта за 0 дайсаў. На той выпадак, калі ў людзей няма дайсаў, але яны не хочуць забыцца пра гульню. Ну, спіс тады перапоўніцца. Я наадварот думаў, скажем так, спіс расце, ён раздуваецца, але пакуль не крытычна, я яшчэ пакуль у парадку. Але чым больш ён становіцца, тым складаней ён, ну, скажем так, за ім сачыць. То бок у выніку мне падабаецца, што ён вялікі, але ёсць крытычная кропка, калі яго немагчыма, за ім немагчыма будзе сачыць ні вам, ні мне. То бок вось тое, што ён прасоўваецца, нават калі яго паскорыць, калі іх стане там, напрыклад, 500 гулін, і большасць з іх будуць, напрыклад, па 100, то сэнсу ў гэтым спісе тады няма, таму што ўсе бачаць спіс па сотеньке. Вось. А галасаваць, звычайна, ну, у людзей няма, я заўважыў такую тэндэнцыю, што ў людзей няма жадання галасаваць за гульню, якая, ну, не за сваю гульню, якая зусім там на самым нізе. Звычайна. Ёсць выпадкі, я там пару прыкладаў мог бы назваць, калі б я памятаў, за якімі гульнямі гэта адбылося. Але калі нехта ўвёў яе за 100 балаў, яна звычайна не прасоўваецца далей. Тым больш, што 100 балаў на гульню гэта зусім, ну, зусім не шмат. На мой погляд. Яны ж набіваюцца даволі хутка. Што ў яе за Elder Crown і Shading Machines? Паговорыць з магатай у Тандерблафе. Давайте паразмаўляем, таму што мы ў Тандерблаф лёгка трапім. Шрэдеры XT4, XT9. Гэта ў той же лакацыі, які мы рабілі. Гэта на 23 ўзровень. Я не вельмі жадаю іх рабіць. Там не той, каб самая бяспечная лакацыя. Я, можа, ў іншых месцах, якія квесты парабіў лепей. Давайте не будем далей працягваць у каменнай кіпцюру гэтыя квесты рабіць. Калі што, вярнуся. Красейшы за герой не прасунецца. Высокая верагоднасць. Ну, калі нехта будзе закидывать, то няхай. Паглядзім. Я вярнуўся ў Грымар. Зараз выкарыстоўваючы камень для вяртання. І збіраюся прадаць трошкі смецця. Ну, як смецця? Даволі неблагіх прадметаў, якія каштуюць, ну, салідную колькасць. Паглядзім, ці атрымаецца нармальна за іх нешта. Я для аукцыёна карыстаюся аддонам. Ось, ён трошкі дазваляе за меншую колькасць дзеянняў зразумець, на якую цэну прадаваць, бо ў асноўным арыентуецца ўсё на кошты, якія я сам выставіў на прадметы. Так, гэта можна ўсё прадаць. Далей мы яшчэ адну рэч зробім, дарэчы. Я возьму зараз хутенька зраблю сабе яшчэ заплечнікі трошкі большага памера.
Так. Трэба даслаць вось гэтую поўсць да нашага іншага персонажа. У нас ёсць спецыяльны персонаж, які нізкага ўзроўня стаіць у сталіцы, у асноўным, амаль увесь час, і чакае на тое, каб яму даслалі просто нейкія прадметы і займаецца яшчэ пашывам розных рэчаў. А чаму мне? Гэта не той. Спецыяльны персонаж пані з грошам. Так, ёй дашлем гэтую поўсць. Вышло ёй. Зараз за яе зробім нам валізачку. Вось ёй гэтае пісьмо прыйшло, гэты ліст. На гэтым сервере у арыгінальным класіке нават свайму персонажу даслаць ліст гэта была гадзіна. То бок тое, што я зараз адправіў, яно прайшло праз яшчэ. Что у нас? На масс эффект 2 за героя отправляется 100. Дякую вялікі. Чаму? Яно уже прыйшло? Гэта его ўсё. Можна выдаліць. На Mass Effect 2 за героя яшчэ 100 отправляецца. Па крыху прасоўваецца. Усё ж таки можа шансы ёсць. Не ўсё настолькі безнадзейна для героя. Давайте ўвогуле я нешта зараз. Я яшчэ не учора, а на стріме па Soul River'у не вельмі сачыў. Спіс у нас лідараў. У нас сёння серада, галасаванне скончваецца толькі заўтра, але давайте ацэнім, што у нас ёсць. Лідары Grim Fandango, гэта Adventure Quest, даволі старая, але ў яе выйшаў рэмастер, які амаль нічога не змяніў. Трошкі пацягнуў тэкстуры і даў іх запускацца на больш актуальных сістэмах. Ён зараз на першым месцы, потым Герой Мяча і Магіі на другім месцы. На трэцім месцы Hearts of Iron 4 Fallout мод, там іх 2, я нейкі абраў, не памятаю, які дакладна. 22 500. Драйвер 22 500, так же само падзяляе одну і тую ж колькасць балаў. І Goblins 2 на пятым месцы з 21 500. То бок усе яны прыкладна блізка адна да адной, і ёсць верагоднасць, што нейкая будзе прасунутая апынецца на першым месцы замест Grim Fandango. Так, чакаем, пакуль не збярэцца дайса. Так, ёсць у нас. Я пашыў там зараз тканіну, саму гэтую поўсць сабраў. Мне не хапае нітак. Пакуль толькі адну зробім. І адразу дашлю назад свайму персонажу. Будзе трошкі больш месца ў кішэньках. Ёсць. Герой Мяча і Магіі адпраўляецца 500, і калі я не блытаю... не, ўсё яшчэ не на першым месцы. Але блізка. 300 балаў усяго аддзяляе. Дасылаем, а гэта ў нас... Раман. Я пакуль... у нас же не той, каб мы суперактыўна праходзім класіку на стрымах. І я не ждаў вас, скажем так, каб вы пазбавіліся задавальнення таго, як памрэ гэты персонаж. Я таму пакрыху пачаў... Я зрабіў сабе яшчэ аднаго персонажа, за якога праходжу. І спецыяльна ўзяў таго, які хутчэй за ўсё памрэ. Ось, гэта Ваяр. У Ваяроў самая высокая верагоднасць памерці на першых 30 узроўнях, таму я не думаў, што ён далёка зайдзе. Ён зараз ўжо на 14 узроўні нешта такое. То бок забраўся даволі сур'ёзна. Вось, я гуляю яго... 14 вось узровень. Вось, і пакрыху ён прасоўваецца наперад. Я ў гэтую пятніцу, пэўна, п'ю не дома. Удачы табе ў гэтую пятніцу. Яны сёстры? Не, там гэта самае, мы гуляем зараз за троля, за жанчыну троля, а там Таурен.
Мужчына. Не, яны можа быць, але ў іх ёсць нешта падобнае ў іх імёнах. Самае прыдуркаватае, што ў майго ваяра нік ралев друід. Справа ў тым, што я ствараў друіда, але зрабіў памылку, калі я чамусьці забыў пераключыць клас і ў выніку стварыў сабе друіда, які насамрэч ваяр, таму што гэта дэфолтны клас, калі ты не абіраеш сабе класы. Вітаю, Волчара, я нешта не заўважыў. О, выбачаюся, не заўважыў паведамленне. Вось такі непрадказальны друід. Так. Ніхто не чакае таго, што персанаж з нікнеймам друід апынецца ваяром. Правильно? Так, мне павінна было... Я іх атрымаў. Вось яна. Ёсць кішэнька новая. А чаму ў мяне такое адчуванне? Яна таксама на 8 слотоў. Так, у мяне зараз стало больш месца. Толькі зараз. Гэтую на 6 слотоў можна даслаць назад. Яна нам усё роўна не патрэбна. Так, все правильно досылаем. Это не настолько нечакана, як сапраўдны друід, які п'ецца як ваяр. Ну так. Таксама такого можна не чакаць. Это як наша архімагічка з сякерай. Блін, можа варта пастрыміць яшчэ архімага. Цудоўная гульня з гэтым архімагам, але вось, літаральна там яшчэ навіна выйшла ад гульні. Там, каб здае акіянт у распрацоўцы. У распрацоўшчыка там літаральна гэта, скажем так, ідэйны чэл, які плаціць за стварэнне гульні для сябе. Вось, і шукае інвестараў. Ён цэлы год шукаў інвестараў і літаральна са сваёй кішэні плаціў распрацоўшчыкам, але ўжо нават гэтага не хапае. Ён там даволі шмат чаго прадаў і гульню так усё яшчэ. Таму так павольненька ідзе распрацоўка Archmage Rises. Шкада. Бацькі ждалі, каб я быў друідам, але пайшоў па іншай сцежцы. І стаў стрымерам. Так, гэта не столькі нечакана, як... вось, гэта я чытаў ужо. Так, у выніку... Давайте яшчэ ў гэтым рэгіёне будзем падскончваць. Блін, там ёсць вельмі небяспечны квест. Па-за межамі Агрымара. Давайте падыдзем туды, я пагляджу проста, падабаецца мне гэта як ідэя альбо не. Па-за межамі Агрымара у нас зараз ёсць квест недалёка, але там пячора, а пячоры часта забіваюць людзей. Вельмі часта. Падыдзем туды, паглядзім, як гэта дрэнна. Наколькі дрэнна гэта выглядае, як ідэя? Мы толькі паглядзім. Так. Там усё залежыць ад таго, колькі там гульцоў. Калі там няма ніводнага гульца, гэта нармальна. Я магу спакойна тады прайсці, тым больш, што квест на 3 ўзроўні ніжэй за мой. То бок я з высокай верагоднасцю перажыву. Але калі там шмат гульцоў, гэта адначасова і крута, і дрэнна. Вялікая колькасць гульцоў адзначае, што монстры, якіх яны забіваюць, чым часцей іх забіваюць, тым хутчэй яны з'яўляюцца зноў. У пячоры у вас няма магчымасці адступіць не праз ворагаў. То бок вы ідзеце ў адзін бок. Літаральна. Увесь час. Калі там усё будзе дрэнна выглядаць, мы проста пойдзем і зробім іншы квест. Гэта пастка. Вельмі верагодна. Паглядзім. Я нават не магу заімітаваць гэта. It's a trap.
Сутнасць квеста ў тым, што мы збіраемся сабраць мануал па прыладзе, якую не ведае, ну, скажем так, набор гоблінаў не ведае, ну, група гоблінаў не ведае, якім карыстацца прадметам, і ім патрэбны мануал. Мануал знаходзіцца ў іншай карпорацыі гоблінаў, і ён раскіданай часткі гэтага мануала ёсць у розных людзей тут, ну, гоблінаў. І дзесьці глыбока ў пячоры знаходзіцца апошні кавалак гэтага мануала. То бок нават калі мы збярэм усё неабходнае, усе старонкі, я не памятаю, колькі іх патрэбна там, нам усё роўна патрэбна будзе неяк прасунуцца ўнутр. Ты не збіраешся ісці ўнутр? Ты не збіраешся ісці ўнутр. Мы бачым там ворагаў? Мы не бачым там ворагаў. Гэта значыць, што зараз хтосьці расчысціў гэты шлях, і ворагі пачнуць з'яўляцца зноў. Ці варта, ці не? Ці варта, ці не? Я адчуваю небяспеку. Бачыце, памёрлая. Так. Ну, давайте пакрыху прасоўвацца. Ворагі 16-го ўзроўня, што само па сабе, ну, не той, каб сур'ёзна. Саванна прыгожая, так. Мяне з гэтай саванны напружвае толькі тое, што я яе ўжо столькі разоў бачыў, у асабістасці ў хардкоры, таму што калі ты паміраеш, ты ўсё роўна ў гэтай саванне пачынаеш за большасць класаў. Ну, не класаў, а раз. І, ну, за арду дык дакладна. У арды даволі гэтая саванна, яна цэнтр усяго мацавання, скажем так. І ад яе ўжо трошкі... Блін. Ось, бачыце, я забіў толькі што гэтага ворага, і на яго месцы ўжо з'явіўся новы. Мне падаецца, херня моя ідэя. Так, сторонка мануала. Хакуна Матата. Так, я баюся. Чи за ўсё? Дрэнна можа скончыцца для мяне. Ужо полезлі. Я яшчэ на гэта пагляджу. У мяне ўсё яшчэ, я не так далёка забраўся, каб усё было дрэнна. Давайте, працягваем. Рызыкую. Так, 3. Потягнул троих. Нахрен гэта. Ставлю тотем. Один тотем повинен притягнуть их увагу. И все, мы выбираемся отсюда. Нахрен гэта. Без группы у 3-4 человека мы туда не полезем. Нахрен гэта. Их занадто шмат. Ось она. Убегают за мною. Не. Квест я пакінуў. Хутчэй за ўсё зраблю калі-небудзь, калі там буду яшчэ, можа, высокім узроўнем. Можа, яшчэ праз 2 ўзроўні. Просто зраблю, таму што чаму не. Так, 5 сторонок. 5 сторонок і вось... ну, такое сабе, карацей. Альбо можа адмовіцца ад яго і просто забыць на яго. Чаму за бан маланка жно 8700? Прыкладна гэта лічба карэліруе з колькасцю балаў на доту. Я не ведаю, чаму так адбываецца, але гэта нейкая магія. Чым больш балаў на доту адпраўляецца, тым больш балаў на бан маланка адпраўляецца. Кожны раз. А хто каму павінен дарыць падарункі? Стрымер гледачам ці наадварот? Ну, у вас шмат, а я адзін. Ты можешь ли ты закидывать балл на League of Legends? Можешь. Не заборонено. Один стрим по League of Legends тогда докладно будет. Мае, так? Я не могу потлумачить. Само собой отрымліваецца.
Я нічога для гэтага спецыяльна не раблю. На Mass Effect 2 за героя отправляется 100. Дякую, вялікі. Будзе бан Нернарэма. З банамі, калі што, ну, гэта ўсё жартікі, нічога такога. Ну, нават калі выйграе, то, ну, будзе пераможа, дык пераможа. Там жа не ўдакладнено, наколькі бан павінен быць. Мы зараз па уздоўж ракі пойдзем і дабяремся да невялічкага горада Рэчета, і ад яго пойдзем далей рабіць яшчэ адзін квест. Плюс дадзім яшчэ па дарозе. Менск, ёсць такая гульня, Менск. Яшчэ з 90-х там. Такая кансольная. Але я скажу, што, ну, калі шчыра, стрым па ёй не варта. Ну, максімум вам 15 хвілін паказаць, што такая ёсць. І ўсё. Герой 4 ўжо на першым месцы, я неяк прадзяўбаў момант. Так, дакладна. На першае месца вырвалася. Тады, калі яны перамогуць, то мы працягваем. Мы не прайшлі яшчэ кампанію за парадак, за фракцыю парадка. Мы будзем працягваць яе. Колькасць балаў, колькасць гадзін у бане, не халеры канвертацыя. Мне падаецца, тады можна будзе набраць это самае альтэрнатыўнае галасаванне, гэта імунітэт да бана. Ты карацейна галасоўваеш, калі гэта перамагае, то настолькі ў цябе гадзін імунітэт да бана. Будуць злоўжыванні 100%? Я ж жартую больш. Адкрою іх рагі? Не ведаю. Пойдем спытаем. Жирафы? У нас ёсць пытаннічкі. Рэгана, я ўпершыню цябе паспытаю з такімі ботамі, калі ласачка скарыстацца малаточкам. Малаточкам, выбачаюся, лыжачкай. Нешта актывізаваліся. Амаль кожны стрым. Я хутчэй за ўсё ў нейкі спіс трапіў. Ну, каб, таму што актывізаваліся. Больш за ўсё мяне цікавіць пакуль персанажы, якія пішуць. Ну, хутчэй за ўсё, чалавек заходзіць на стрым і, ну, калі гэта нават не чалавек, а проста бот, закідваецца адно паведамленне, і ён не працягвае. Вось, ну, ніяк. У асноўным закідваюцца пункты па тыпу «У Беларусі ўсё дрэнна». Кабзда, як усё дрэнна, усё сусвету кабзда, усё на гэтым скончылася жыццё. Вось такое. І чалавек не працягвае ніяк думку, проста з'яўляецца, закідвае нейкую навіну, і ўсё, і знікае. Ну, гэты бот, ладно, ну, халера з ім. Так. Яны актывізаваліся неяк, ну, спіс нейкі мы трапілі, і зараз літаральна амаль кожны стрым. Я не баню тых, хто не пракідвае, ну, скажем так, проста пракідвае сумныя навіны нейкія, але не пачынае нейкая там з херні нейкай пачынае свае паведамленні, вось як гэта апошняе. Вось, мне цікава, таму што, ведаеце, у чым праблема, што тое, што баняць, ну, на мой погляд, shadow ban, вось гэты, калі мы іх проста ігнаруем, ён больш эфектыўны, чым проста вось зараз забаніць, як мы зараз зрабілі. Таму што shadow ban не дае адзнакі, ну, тое, што, ну як, не shadow ban, а проста ігнараванне. Яно эфектыўнее ў тым сэнсе, што бота-ферме невядома, ці яна правільна ўсё робіць.
Ну, то бок, калі гэта, ну, таму што гэта масава, хутчэй за ўсё, раскідваюцца гэтыя паведамленні, то няма магчымасці вызначыць, калі цябе забанілі, ты ведаеш, што не можаш адпраўляць паведамленні, і ствараецца аўтаматычна новы аккаунт. Вось. А на Shadowban адчуванне, што, ну, па тыпу працуе гэтая херня, і менш, скажам так, контррэакцыя адбываецца, на мой погляд. Па тегам шукаюць. Так, хутчэй за ўсё адлаўліваюць неяк так. Як і ва ўсіх цяпер. Магчыма. Я не вельмі магу патлумачыць, таму што, ну, дагэтуль такога не было, так. Вельмі актыўна зараз. Праблема ў доках. Гэта... ну гэта у пячоры. Ідзем туды. І праз тыдзень як з'явіцца, іх ужо не існуе на твічы. Класіка. Праблема з актыўным банам, я лічу, што такое магчыма... Ну, калі б, скажам так, калі думаць аб стварэнні бота, калі ты атрымліваеш баны на сваіх ботаў, ты ведаеш, што іх патрэбна паляпшаць. Але я лепей буду мець бота, пра якога ўсе ведаюць, што гэта бот, і няхай ён піша, але ўсе ведаюць, што гэта бот. То бок, ну, калі ўсім відавочна гэтая херня. Адзінае, што некаторыя з іх настрой сапсуюць. Гэта мінус. А маглі б прагаласаваць за даданне беларускай мовы, каб працаваць было прасцей. Вось, хаця бы так, ну, дапамажыце людзям. Што ж вы? У любом выпадку галасуйце. Халера з імі. Няхай прыходзяць. Прынясіце іх больш. Мы пойдзем зараз зноў жа далей, мы ўжо зараз дабраліся да мора, мы пойдзем на тэрыторыю піратаў, а там ёсць далей, наколькі памятаю, крэпасць Тэрамора. Так, крэпасць Тэрамора ёсць. Мы да яе пойдзем. Нам патрэбна медалькі адтуль паўбіваць. Праз выбары. Ну дакладна, я нешта хутчэй за ўсё з выбарамі звязана. Хутчэй за ўсё. Па новы год падпісання кантрактаў. Ну, тады зразумела. Нам трэба спецыяльны значок, будзем меціць і складаць у паміральную яму. Ідэальны варыянт быў бы Shadowban, па тыпу чалавек думае, што напісаў, яго паведамленні ўсе бачаць, але насамрэч не. Вось гэта было бы ідэальна. Ну, я лічу уже аптымальны самы варыянт, таму што тады, ну, з таго, што гэта ж бот, так, гэта просто робот дасылае. Ён прысылае, у яго паведамленне адбілася, што дайшло, і ён можа, ну, трэба пісаць яшчэ логіку, якая будзе правяраць, яна можа быць неправільна працаваць і гэтак далей. Карацей, чалавеку, які распрацоўкай гэтай херні займаецца, яму патрэбна яшчэ дадатковае здзеянне зрабіць. А так, глядзіце, бот просто, ну, працуе, уся статыстыка ёсць. Яна там сабе гэтую статыстыку выкладваюць дзе-небудзь там генералу свайму. Усё па ёй працуе правільна. Ніхто нават не здагадваецца, што мы то ўсё ведаем, і проста яны... Так, ён бачыць, што напісаў, а астатні не, гэта Shadowban. Так, я пра яго і гавару. А ты не можаш такога зрабіць у чаце? Не, не магу. У мяне такой магчымасці няма. Ну, гэта калі ў Твічы няма такой укладзенай магчымасці, то я не магу нічога гэтым зрабіць. Ці няма ў цябе жаданне зладзіць вясёлы Карсара, Флебустьера, Капера, буканьерскі стрым з EOS разам з іншымі стрымерамі. Для гэтага патрэбна патрабаванне, пажаданне іншых стрымераў, а я не вельмі такі арганізатар, ведаеце, я такі чалавек па жыццю, што мяне патрэбна ў рэчы ўцягваць. Ну, то бок, я рэдка з'яўляюся, скажем так, актыватарам такіх рэчаў. Інтраверт усё ж такі ва ўсе бакі. Ось, таму я далучуся з радасцю, калі нехта гэтым будзе, ну, арганізацыяй гэтага будзе займацца. Таму што сам я не вельмі жадаю, але, ну, далучыцца весела. Круто. Заблакіраваныя словы добра працуюць, паведамленні проста не трапляюць у чат, нават бан не абавязкова. А як гэта, ну, цікава тады, як гэта зрабіць? Ну, па тыпу, як зрабіць так, каб вывалівалася проста, ну, зноў жа, я жадаю, каб Shadowban быў канкрэтна. То бок, каб бот лічыў, што ён напісаў, што ўсё ў парадку, але насамрэч не.
Сіс казуальная, пайшлі ў баратраўму. Nine Ravens, калі ты мяне клічаш у баратраўму, я з радасцю з табой пайду ў баратраўму. Вось, так што без праблемаў. Так, пачакайце-ка, не паспяваю зачаткай трошкі. Так, рэстрыкт паказвае гледачу, што яго паведамленне разглядаецца мадэратарам. Вось гэта я не ўпэўнены наконт рэстрыкта, я не спрабаваў. Я сёння спытаю Nine Ravens пра... Вось і ён з'явіўся, так, Nine Ravens з'явіўся. Ну, калі, карацей, ёсць такая справа, у Твіча ёсць свае нейкія яшчэ абмежаванні на слова некаторыя, вось рака, напрыклад. Пра раку ты гаворыш, а яно такое, не-не-не, гэтае слово забароненае, таму што, хутчэй за ўсё, Дота дапамагла нам вельмі ў гэтым. Такая сітуацыя. Атрымліваецца, яно слова як не падзабаненае, але атрымліваецца яно на ўтрыманні, і патрэбна актыўнае дзеянне ад мяне альбо ад Рыганы, каб гэтае слово прайшло далей. Ну, то бок, каб паведамленне паказалася, чалавека разбаніла. Вось такая херня атрымліваецца. Ось, я не ўпэўнены, што паказваецца чалавеку, які даслаў паведамленне, як для яго гэта ўспрымаецца. Не ўпэўнены. Чаму Ганс? Вось зараз гэты самы Цмок адправіў Ганс слова, яно вось якраз такі напісана. Так, прытрымалі паведамленне па нагодзе. Расава, этнічнае альбо... Мне атакуюць. Расава, этнічнае альбо рэлігіёзнае. Ці дазволіць гэта адправіць у чат? Мне патрэбна актыўнае дзеянне, зараз я адправлю. Там вось з ракою патрэбна неяк у кантэксце. Ну, ракі, каля ракі, нешта такія паведамленні звычайна блакуюцца. Я разблакоўваў уже некалькі разоў, таму, можа быць, яно ўжо зразумела, што можна на гэтым стрыме. Зараз я выбачаюся, я з зачаткай не вельмі спяваю. Бот у нас ёсць, трэба рабіць эксперыменты. Так, у іх пакуль няма нейкай, скажем так, сістэматычнасці, ну, канкрэтнай. Я пакуль заўважыў апошні вось тыдзень, гэта у асноўным канкрэтна тыя, якія пішуць па-беларуску, то бок, ну, не па-расейску. І пішуць у асноўным, наколькі ўсё дрэнна. Ну, проста накідваюць хрэні па тыпу, о, блін, ну, кабзда, усё. Усяму кабзда, ўсё дрэнна. Як ты лічыш, нешта пытаюць, але пры гэтым яны не ўдзельнічаюць у размове. То бок, хутчэй за ўсё, мэта толькі ўкінуць. Усё. Вось, хата каля ракі, Алексій, тваё заблакавала. Алексій, на цябе спрацавала. Так, спрацавала. Я разблакаваў толькі што. Мою хату каля ракі. Вось чамусьці гэта спрацавала, а на твой хедхампер не зрэагавала. Я не ведаю, як гэта працуе, не пытайце. Мне патрэбна актыўна дазваляць гэтыя паведамленні, каб яны прайшлі далей у чат. Піша, што паведамленне будзе праверана. Ну вось, атрымліваецца, што бот як бы можа за гэта зачапіцца ўсё ж такі. Што за гукі не баняць? У сэнсе, якія гукі? Я думаю, што гэта дота. Я думаю, што гэта ў гэтым павінна дота. Я іншага тлумачэння не магу знайсці, чаму слова рака можа быць лічыцца, ну, нейкім не такім. Мне адзіныя словы, якія прыходзяць, гэта дотаўскія. Гук жа таксама мянушка азера. Вось гэтага я не ведаў. Учора былі смачныя ракі.
Не, каля. Вось слово, са словом каля, ну, працоўваю, але як вы заўважылі, не ва ўсіх у чаце. Можа з-за таго, што я дазволіў, ну, то бок, можа яно ўлічвае тое, што я дазволіў гэтае паведамленне, і таму наступнае паведамленне яшчэ, ну, трошкі, ну, можа, па тыпу, як тэма абмеркавання нармальна ўспрымаецца. Аб гуках на дрэвах не чуў? Не чуў, увогуле. Не, я літаральна вы меня зараз нешта новае гаворыце, я ўвогуле такога не чуў. Яны на дрэвах, зараз бяжым. Нам трэба тады ў нейкую, у в'етконгаўскую, карацей, гульню нейку там, як это, Elite Force В'етнам, альбо як там называецца, стралялка, тупо про В'етнам. Ну ўсё, мне падаецца, рака ўжо нармальная, ну, пропускае. Battlefield В'етнам, так, але ёсць яшчэ адна там пра В'етнам. Адносна нядаўная, можа, 2000 года. Так, новы рэцэпт для гарбара. Цудоўна. Мы якраз ім з'яўляемся. Мне насамрэч тут у гэтай вежы мне патрэбны там мясцовы генерал. Капітан Фейрмаунт. Ось тут. Ён там стаіць. З'ёблі Twitch. Можа, у яго ёсць нейкая ну, як, розум у сэнсе таго, што ага, гэтае слово дазволілі некалькі разоў, тады можа быць дазволена. Блин, нешта камера дзёбецца. Ох, мне не падабаецца, як маё здароўе ўлятае. Асцярожна. Асцярожна. Галоўна, не памерце. В нашай справе галоўна, не памерце. Напужаў. Тотэм знёс. Лячэнне. Збіў лячэнне. Тотэм трэба паставіць. Давайте вып'ем зелля. Ставім яшчэ адзін тотэм. Яшчэ адзін тотэм. Так, зараз напружаны момант. Зноў нас напужалі. Ёсць, перамаглі. Уф. Мо ўжо і на мадэрацыі твіча моўныя мадэлі? Малаверагодна. Хутчэй за ўсё проста статыстычна. Ну, моўная мадэль таксама статыстычная выключна. А чаму ў мяне ёсць квест? Free from the hold. А, блин, гэта квест на эскорт. Давайте яго потым возьмем. Так, як бы тут выбрацца? Моўныя мадэлі хутчэй за ўсё не, але можа выкарыстанне і наколькі часта блакуецца словаў, гэта можа выкарыстоўвацца. Я думаю, нешта вельмі простае. Вельмі простае. Я не думаю, што Twitch займаецца такім і лічыць, што ім гэта неабходна. Ну, гэта таксама. Я думаю, што тут хутчэй за актыўнасці чагосьці абіраецца і ўсё. Па вельмі простых прынцыпах. На эскорт паслугі? Не-не-не, на эскорт эльфа, по-моему. Я, калі што, жар зразумеў, я паспрабаваў быць смешным таксама ў адказ.
Ёсць. У нас узровень 23. Новых здольнасцяў у нас не будзе, ну і можна не спяшацца нікуды. Возьмем новый талант. Возьмем таланты на падвышэнне крыта. Я ў гэта зараз накіроўваюся, таму што далей вельмі цудоўная здольнасць будзе. Калі мы возьмем вось гэтыя грамавыя удары і набярэм 5 пунктаў, то мы зможам адчыніць сабе вось гэтай флары, хуткія атакі. Кожны раз, калі мы наносім крытычны удар, мы падвышаем хуткасць атакі на наступныя 3 удары. То бок, мы наносім крытычны удар, хуткія атакі, і якія таксама могуць нанесці крытычны удар. У ідэале, поўнасцю гэта замаксім, і ў нас будзе атрымлівацца, што як толькі мы адзін раз крытанулі, мы будзем вельмі хуценька біць далей. Жарт, птушка. Як магу. Хтосьці з іх падыдзе до нас, не? Я не падыдзе. Так, 3 выбегла. Але мы можам пацягнуць, мне падаецца гэта. Нягледзячы на тое, што яны ўзроўнямі, нашмат узроўню ніжэй за мяне, я ўсё роўна пад пагрозай, таму што яны атакуюць актыўна і па крыху мяне прабіваюць. Мне не настолькі бясконца здароўя. Прыгожая прыбіральня? Дзе? Я прапусціў. Мы да прыгожых прыбіральні яшчэ дабярэмся. Пакуль наверх вежы нам патрэбна. Зноў жа, мы разбіраемся з рознымі капітанамі ў гэтай крэпасці. Это NPC ці іншыя гульцы. Вось гэта чалавек, гулец, геттер, нікнейм, і ён ужо мёртвы. Ён не адолеў прайсці гэтую вежу. Вось гэта то, што я забіваў, гэта былі NPC. Гэта проста тараморскія салдаты, якія не гульнявыя персонажы. Так, тут капітан яшчэ не з'явіўся. Мы можам проста тут пачакаць яго, пакуль ён з'явіцца. А вось ён. Ён не капітан, ён кананір, але не вельмі моцна змяняецца сэнс. Ёсць, разабраліся. Давайте я гэты татам замяню на іншыя, які хутчэй знікне, бо татам могуць мяне забіць у выніку. Вось усё, ён знік. Ці ёсць тут двухгаловы огры? Ёсць. Але не ў гэтай лакацыі дакладна. Яны звычайна ў гарах водзяцца. Так, прыбіральня. Важно. Ёсць. Мне падаецца, такой павінен жыць огр. Правяраем. Не. Целы гульцоў доўга не знікаюць. Калі чалавек не выдаліў гэтага персонажа, ён не знікне ўвогуле. Не памесціцца. Мы ж не ведаем, якога памеру тут огры. Может, там микроогр таки на пол человека. Я могу их просто обойти вот так? Зауважить, не зауважить? Не зауважили. Ён даволі нізкага ўзроўню. Мне падабаецца гэтая сістэма. Чым ніжэй узровень ворага, тым меншая дыстанцыя, тым на меншай дыстанцыі ён заўважае мяне. То бок, калі я высокаўзроўневы персонаж, нізкага ўзроўня ворагі мяне амаль не заўважаюць. Што зручна, дзякую вялікі гульне, але з іншага боку, уявіце сабе, яны такія проста бачаць нейкага вельмі моцнага чэла і такія: зробім выгляд, што яго няма.
калі ласка. Мы тут сцеражым уваход у крэпасць. Ніхто тут не праходзіў, нікога не было. Ці можна тут выклікаць воднага элементаря, калі ты чарадзей, то так. Зараз, каб я не схлусіў, бо у лічэ, крыле лічэ у частцы дакладна можна, а вось у класіке таксама павінна быць, калі шчыра, я не памятаю. У нас так тамана ўжо пачынае скончвацца. Давайте дзесьці, можа, адпачнем. Поп'ем вады. Малако у нас ось ёсць. Давайте молока поп'ем. Мо яны проста ад страху усіраюцца. Гэта літаральна, мне падаецца, кананічны варыянт. Гэта той, як тлумачыцца гэта. Калі я на гэта не ляжу, то можа яно само сыдзе. Так, так. Это адзінае, як я магу гэта халеру патлумачыць. Ну, каб гэта было ў сусвет упісвалася. Таму што, хутчэй за ўсё, ну, асноўная ідэя гэта... Не магу. Оп, схаваемся. Хутчэй за ўсё, тлумачэнне гэтаму проста геймплейнае, каб высокаўзроўневым персанажам не перашкаджалі, ну, монстры нізкага ўзроўня. Таму што яны могуць, ну, надакучваць проста, калі ты круты дастаткова. Яны нічога табе цалкам не робяць, ну, пагрозы рэальна не прадстаўляюць, але перасоўваюцца па сусвеце, перашкаджаюць, напрыклад. Ты адзін амаль увесь замак захапіў. Так, але я значна мацней, чым гэтыя ворагі. Так што я думаю, яны такія, не-не-не, гэтага хлопца мы кранаць не будзем. Ты жадаеш забіць толькі нашага капітана? Крылска, праходь. Капітана забівай, нас не кранай. Як ты штурмавікі. Я так. Просто заходзі такі ў пакой і, ну, выходзім. Так, мы зараз можам зрабіць квест на эскорт. Трэба адвесці эльфа вязня, по-моему, альбо не эльфа, альбо каго. Вось з гэтай вежы, у якой мы былі раней. Зараз я паспрабую саскочыць тут. Не будзем рызыкаваць. Гэта вельмі доўгі квест на эскорт. Ну, як вельмі доўгі. Персанаж, ну, гэта якога мы вядзем, ён доўга ідзе. І з ім мы можам вярнуцца назад у горад. Яго патрэбна правесці назад у горад. Хутчэй за ўсё, складана гэта супер складана не будзе. Бо мы можам спакойна змагацца з некалькімі ворагамі, і ў нас все ў парадку будзе. Але калі што, мы просто забіваем на гэта, то бок, як толькі мы апынаемся ў праблеме таго чалавека, якога мы вядзем, просто забіваем на яго і бяжым, ратуем сябе. Прыкладна такая наша стратэгія. Каб зразумець, што ёсць WoW, я паглядзеў анімацыі нейкага карбота. Як лічыш, гэта добры шлях, каб хутка хапіць сэнс гульні? Гэта, ну, для тых, хто не ведае, карбот — гэта серыя жартоўных анімацый пра ўвесь Warcraft. Там гіганская колькасць эпізодаў, якая у вельмі, скажем так, актуальныя жарты на момант, калі яны выходзілі. То бок на кожны раз, калі яны выходзяць, яны пра актуальныя жарты на той момант. Яны могуць быць трошкі занадта вельмі спецыфічнымі, як любы актуальны, калі ты спрабуеш актуальна жартаваць на нейкую сённяшнюю тэму, скажем так, то яна можа быць у кантэксце праз там некалькі гадоў быць незразумела. Але серыя прыкалдэсная, вельмі раю просто паглядзець, так? У той жа момант, калі вы не ведаеце пра Warcraft, некаторыя жарты будуць проста незразумела. Вось такая праблема.
Але так, гэта, можна сказаць, самы дакладны сродак не толькі пра Warcraft, а яшчэ пра Diablo, ну, увогуле, любыя блізардаўскія гульні, карбота вельмі актуальна робіць анімацыя. Я недавно атрымаў дасягненне ў Ryzen, ідыёт, за тое, што заявіўся, зваліўся ўніз і памёр 3 разы. Ну, не ўсе так могуць, разумееш? Это дасягненне. Трэба ганарыцца тым, у чым мы здольныя, правильно? Вось гэты эльф. Пайшлі са мною. Ну і карацей, з гэтым эльфам мы яшчэ надоўга. Патрэбна правесці яго адсюль. Вось памятаеце, увесь шлях вот з яго хуткасцю яшчэ. Увесь шлях адсюль да самага горада, у якім мы былі, а гэта скрозь тэрыторыю піратаў яшчэ. Вось. Павольненькі квест. Ворагаў самае складанае будзе прайсці скрозь увогуле форт сам, вось гэты, у якім мы знаходзімся, бо піраты увогуле нейкага смешнага ўзроўню для нас. Мы лёгка іх пераможам. Калі ўжо з крэпасці выберамся, то там астатнія проста дайсці з ім. У анімацыі карбота аб суправаджэнні з гэтым відам квестаў усё вельмі кепска. Усё вельмі кепска. З ім заўсёды ўсё вельмі кепска. У хардкоры яшчэ горш становіцца. Таму што вы адчуваеце ўвесь боль. І гэта не толькі доўга, гэта яшчэ і не вельмі небяспечна. Як зараз са мною. Так. Ці варта мне зеле выпіць? Так. Мы складана, але мы адолелі. Я амаль памёр зараз. Ну, у мяне было зелле на выпадак, калі ўсё дрэнна. Я вырашыў ўсё ж такі застацца і стаяць біцца. Але я рызыкаваў. 3 ворага ўсё ж такі гэта праблема заўсёды. Гэтыя хлопцы яшчэ не праблема, тыя, якія кастамі там займаюцца. За клёнамі восені. Збягаем. Скрутачак на стаміну. Больш здароўя будзе. Часова. На паўгадзінкі. Усё ж таки вырашыў напасць. Мы амаль выбраліся, наколькі памятаю, ён вось у гэтым месцы. Оп, вораг з'явіўся. Канкрэтна ў гэтым месцы, калі дайдзем, з'явіцца напад, будзе пастка, дзе нас будуць чакаць. Нападзенне некалькі ворагаў, і мы павінны будзем адбіцца. Я не пэўнены, што гэта актуальна, калі шчыра. Можа быць, мне падаецца, я прыдумаў. Вось он дзесьці ў канцы гэтай дарогі
спыніцца, пачакае, на нас нападуць, павінны адбіцца, і потым толькі ён пайдзе далей. Вось, зараз будзе напад. Альбо не, мы ўжо ўсё зрабілі. Давай, пайшлі. Ён зараз адпачыў і гатовы ісці ў доўгі шлях да горада. Але, як вы бачыце, хутчэй ён на гэтага ісці не пачаў. Калі мы з тэрыторыі Тарамора яшчэ выберемся, то далей ўжо стане увогуле смешна, бо піраты нешта ўвогуле несур'ёзнае для нас. Ты не збіраешся нікуды ісці? Я магу сам перайсці ў рэжым павольнай хадзьбы. Мы на шпацары. Які напружаны геймплей, так? Вы можете ацаніць, наколькі WoW вельмі хуткая гульня. Ну вось, піраты 12-го ўзроўня. Яны нават для гэтага персанажа, для эльфа, з якім мы ідзем, нават для яго не вельмі сур'ёзнае нешта. Так, музыку падбіраў. Агрэсіўныя якія. Мы яго суправаджаем, і ён сам на пірату нападае. Пираты такие, не-не-не, идите далей. И наш такі, я только что з вязницы вырвался. Неадекват. Да ё-моё. Это займе пэўны час. Затое мы зрабілі квест, на якім памёрла даволі шмат людзей. Шмат хто не выжывае канкрэтна на гэтым квесце. Таму што ён патрабуе забрацца ў крэпасць, перамагчы капітанаў, якія ў прынцыпе сама па сабе праблема. А ты ходзіш у вузкіх месцах, якія амаль як пячоры, а пячоры ўжо мы вызначылі, гэта небяспечна вельмі. І на выхадзе яшчэ табе патрэбна правесці персанажа, які не можа спыніцца, то бок альбо яго заб'юць, альбо цябе заб'юць. Ты рызыкуеш сваім жыццём дзеля таго, хто не слухае цябе, ён проста перасоўваецца наперад. Дзякуючы таму, што у нас узровень высокі, у нас все ў парадку. Карціст паскудны, так. Ён агрэсіўны, камзда. Карабель будзе? Не, карабля не будзе. Карабель вось там припаркаваны, але ён не наш. Я ў пэўны момант у гульні сказаў, што ў гульні маршрутак няма і аўтобусаў няма. Але я зрабіў памылку. Тут жа ёсць дырыжаблі і ёсць караблі. Я зараз зразумеў, на пэўным стрыме не памятаю. Вось, і там мы канкрэтна збіраемся, чакаем нашу маршрутку і разам усе едзем у патрэбнае нам месца. Але, гэта хутчэй ўсё ж такі аўтобус. Што мы чакаем, яно прыязджае і вязе толькі ў пэўную кропку, а ніяк па-іншаму. Ды што ж ты будзеш рабіць? Вось гэта адбег назад на 10 метраў, так. Яно яшчэ можа перашкаджаць, калі вы па чарзе, так атрымалася, што персанаж, якога вы вядзеце, ён па ланцугу чапляе ворагаў наперадзе і ўходзіць вельмі далёка ад кропкі, дзе ён спыніўся ісці. У выніку атрымаецца такая ідыёцкая сітуацыя, што ён можа літаральна вось гэтую ўсю тэрыторыю наперад прабегчы, усіх пазабіваць і толькі потым прыбяжыць вось у гэтую кропку. І ўсё.
І будзе ісці зноў павольненька нікуды не спяшацца. На героя мяча і магія 4 адпраўляецца яшчэ 100. Дзякую, Эрік. Які ж ён агрэсіўны, а? Галоўнае, нам іх не патрэбна кранаць. Ужо з імі ўжо нехта змагаецца ў пэўны момант. Але вось наш хаўруснік вырашыў такі: не-не-не. Я бачу, людзі б'юцца, трэба біць таксама. Для замацавання. Так, яго яшчэ могуць перабіць. Такая верагоднасць ёсць. На Mass Effect за злачынца адправляецца 9500. Дзякую, Эрік. Я же его только что забил. Чому він знову з'явився? Літерально вось. Може так не дойдем. Мы выбраліся з тэрыторыі піратаў. Зараз засталася у гэтым эскорце засталася толькі апошняя частка, дзе мы просто ідзем. Нічога не будзе адбывацца. Ну, амаль выбраліся з тэрыторыі піратаў. Вось зараз. Зараз уже дакладна выбраліся з тэрыторыі піратаў. Брат тролля забіў. Ён быў піратам. А мы тролі піратаў не любім. Гэта так напісана ў піратскім кодексе нашым. Ідея гігачат. Што цікава, крывавых эльфаў, а ён з, ну, вось гэтых якраз такі светлых эльфаў. Ну, альбо, ну, ён-то канкрэтна не крывавы па выглядзе, але вельмі блізка. Тыя, хто карыстаўся сонечных эльфаў, хто карыстаўся сонечным калодзежам. Вось, і іх дадалі толькі ў наступным аддоне ўвогуле. То бок яны як персанажы існуюць тут, але як не гульнявая раса. Ты злачынніцу душы, Ралев. Пераходь на цёмны бок Mass Effect'а і атрымаеш сапраўдную моц, якую не марыў твой бацька. Дык без праблем, нагаласуй. Я яе атрымаю. Нікуды ён не спяшаецца, правильно? Добра яму і так. Мы давялі яго да яго там хаўрусніка, я не памятаю, яны браты альбо нешта такое. Сябры. Нарэшце мы яго давялі. Здаем квесты. О, тут нават добрае. А давайте возьмем, ачмуркаць. Мне паляпшэнне. І гэта паляпшэнне мне будзе. Не халеры сабе. Мы тут панавыконвалі квестаў, якія ўсе мне прыносяць нешта карыснае. Я-то рабіў толькі дзеля досведу, а тут карысць. Добра, добра.
Я думаю, што квесты гэта яшчэ там нейкі аддаць патрэбна толькі ў іншым месцы. Альбо ў Грымары, альбо ў Тандерблафе. Ну, гэта не вельмі важна. На гэтым будзем скончваць, бо ўжо амаль, ну, негледзячы на тое, што стрым затрымаўся з-за тэхнічных праблемаў з OBS, каб яго раздзяўбло. Вось, зараз ужо даволі позна, так што на гэтым я буду скончваць. Давайте яшчэ каментары дачытаю. Ён з мяне толькі што пасмяяўся, так, ён падбег, я не ведаю чаму, і мяне няма ніякай ідэі, чаму ён гэта зрабіў. А на цёмны бок трэба схіляць, а не галасаваць. У нас дэмакратыя, мы галасуем за цёмны бок. Так. Добренька, давайте я вас перадам камусьці далей. Хто у нас чым займаецца там увогуле? Не паверу сваім вачам, калі не пабачу ніводнага гэтага самага сталкера. Вачам можна верыць, я бачу Шаграэля ў Сталкеры 2, Лепуса у Ведьмары 3, Ватафака у Disco Elysium, а Nine Ravens малюе. Да каго б? Давайте сёння да Лепуса пойдем. Давайте Ведьмара 3 вам паставлю далей. РПГ дык РПГ, пагналі далей. Добрага вам вечара. Пабачымся заўтра, планаў адмяняць заўтрашні стрым няма, таму... Я думаю, калі ўсё ў парадку будзе, не захварэю там моцна, нічога такога, то дакладна павінен адбыцца. Ой, не тое. Так, зараз, Лепус дзе? Вось, ён нешта ў вадзе зараз вошкаецца, не? Так, плавае. Зараз з вады вылезе.